Добрай раніцы ўсім, добрай раніцы, шаноўныя. Так, зараз у мяне YouTube актывуецца, мы яго адразу зам'юцім. Зараз у мяне YouTube. Вось так. Цудоўна. Так, трансляцыя пайшла? Пайшла. Чатик подрубілі. Усім добрай раніцы, добрага дня ці вечарочку. Калі вы гэта глядзіце, я не ведаю, але, магчыма, прыйдзеце на трансляцыю. Калі так, то мы працягваем. Карацей, глядзіце. У нас у мінулы раз. У мінулы раз што ў нас? Мы дабеглі да вагончыка, правда, бо мы зараз ляцім дадому. Так, дзе яно? Дзе гэта паходнік? Збіраем. Зараз сярэдзіна дня. Мы бежым у пячору, каб прайсці назад на дрыгу. Бо мы так і не знайшлі на лакацыі бухта. Так, затое мы актывавалі пуму. Так, адразу чуллівасць мышы змяніць. Што ў нас па надвор'і? Трэба паглядзець. Вецер ёсць. Ой, як халадно, ой, як кепска. Карацей, паднесці, так? Што я хацеў зрабіць? Я хацеў дабегчы да пячоры. Але кура, вы толькі паглядзіце на гэта надвор'е. Я без паходніку, я без нічога. Прыйдзецца троху пасядзець тут, бо інакш я не дабягу. Бо інакш я згублю вельмі шмат хп. Мне гэта нахер не патрэбна. Мяркую, што вам таксама. Вось, і такім чынам, што мы будзем рабіць, чым мы будзем займацца. У нас ёсць секіра, але у нас няма нажоўкі. Мне падаецца, я тут ужо ўсё адрамантаваў, усё, што магчыма было. 57. Рамантуй. Кніжку мы прачыталі, якую з сабой узялі. Ой, карацей, не падабаецца мне ўсё гэта. Які быў план? План быў павярнуцца ў дрыгу, адтуль перайсці на гэтую бляха. На возера. Таямнічае возера. З таямнічага возера адразу адправіцца сюды ж, на бухту, але праз іншае выйсце. Там, дарэчы, яшчэ каля хаты паляўнічага узяць 2 літры толькі. Там яшчэ бярозкі раслі, памятаеце, 3 штукі, 4, якія трэба было падабраць. Вось, і скінуць у хаціне. Там жа ж можна. Яшчэ, бачыце, так няўдала гэты вецер дзьмую, акурат такі, каб ён на спіну быў, то можна было прызыкнуць, але ж не. Там каля хаціны ёсць і трусы, можна было б забіць 2, пакласці скуру з вантробамі сушыцца. Ну, але як ёсць. Так, я бачу, што я голодная. Блять, не то я націснуў. Ладно, так, што яшчэ можам зрабіць? Банку одну скінем. Дарэчы, можна ж зайсці было б. Не пойдзем. Бессэнсоўна, бо гэта колькі у нас 250 грам. Я маю на увазе, каб пакінуць на дрыгве вось гэтыя рэчы. Адная тканіна толькі. Вай. Адная тканіна. Карацей, няма што рабіць. Трэба скіпаць час. Больш нічога. Ці бегчы. Бегчы. Як у акуты было. Сергей, вітаначкі, лайк, камент, дзякуй.
Дзякуй, дзякуй, дзякуй за лайк, камент. Усё вельмі кепска выглядае, як на мой погляд. Шкада, але праўда. Давай паспрабуем так прайсці да гэтай пячоры. Вось, я яшчэ думаў сабе, можа і не варта вяртацца на гэтую лакацыю, бо ўсё ж такі, каб здабыць з яе нажоўку, ну, бляха, тут не прабегчы. Трэба дачакацца паўночнага ззяння, ўсё такое. Пайду на работу рабіць, малайчына. Ухваляю. Цішэй, цішэй, малый, ты што? Вось чаму мне не падабаецца гэтая думка павяртацца на гэтую мапу, потому што верагоднасць все ж таки маецца, што мы не знойдзем нажоўку тут. А лепш, мабыць, пайсці на шашу, а потым яшчэ там далейшая гэта мапа, дзе карабль ёсць разам з горнам. І там палутацца. І вось гэта мне больш падабаецца з-за таго, што... Холера ясная. Як тут спусціцца долу? Каб цябе трасца. Крацей, там і ежа павінна быць. І інструменты і ўсё такое. Тут мы ж частку залуталіся, правда? На... Фу. На гэтым, бляха, вось туды толькі. Блядь, вось гэта праблема. Калі гэтая пачвара з куль выскачыць, нам будзе кепска. Яна тут недзе, блядь. Ты жартуешь, блядь, на побач. Сука. Ой. Яна там стояла. Ну, бляха. Бляха. Паскудство натуральное, ну. Поднимешься сюда. Не поднимается худенько так. Равей, равей, паскуда, ну. Што табе бракуе ў гэтым жыцці?
Мы тут были, мне падаецца. Не? Не были. Ага, мы на іншай былі засіцы. Бляха, так ця ХП тає, просто тає. Давай туди пойдем. Пячора яна ж там, мне падаецца. Далеко. Так, ось яны ваўкі знаёмыя, ад якіх мы бокам адыходзілі. Вось гэтая засідка. I think my stomach is eating itself. Так, давай, дзяўчына, хутчэй. Так, дзякуй Богу, хоць ніякай завірухі не пачалося. Наадварот, палепшылася на дворе. Так, усё, выйшлі. Дзякуй Богу. Але ж гэтая пума, бля, паднасрала мне. Зараз. Усё роўна тут, калі будзем ісці праз дрэгву самотную, то нам таксама трэба будзе штосьці. Так, 357 даб'ем ужо. Так, падзем. Паходнік можна запаліць, не? Нельга. Так, добра, будзем ліхтаром карыстацца ў такім выпадку. Каб прайсці праз гэтую лакацыю. Там нас на гэтым, бляха, на выйсці з пячоры будуць чакаць некалькі ваўкоў. Памятаеце, мы адыхаваліся на мінулым стрыме. Як шалёныя бегалі ад іх. Дарэчы, трэба скінуць троху паліва. Ось прыблізна так. Каб яшчэ там было добрае на дворе, каб можна было паходнік запаліць, ды спакойна сабе прайсці гэту лакацыю, адбіўшыся ад ваўкоў, але ж не ад мяне гэтае залежыць. Дык вось, вяртаючыся да плану, ўсё ж такі мне падаецца лепш ісці на шашу, а ўжо потым трошачкі глыбей, калі на шашы мы не знойдзем металабрухту, ножоўкі. Ось, і такім чынам пашукаць все ж таки гэты каштоўны інструмент, правда, не? А ўжо з гэтай лакацыяй будзем разбірацца пазней.
калі мы будзем мець лук, стрэлы і ўсё іншае. Футра добрае. Дзеўчына, спаць хоча. Не выспалася Соніка. Oh, I've never been so hungry in my life. Вось такія думкі, вось такія справы пакуль што ў нас. Галоўнае знайсці нажоўку, металабрухт адпаведна залутаць. Так, ты глядзі. Можа і пашанцуе. Пашанцавала. Зараз мы сабе зробім паходнік. Вецер, я бачу, толькі ёсць. Што, безумоўна, непрыемна. Ну, паглядзім, карацей. Да чаго гэта прывядзе. Не. Давай яшчэ одну палку. Хадзім. Так, надвор'е. Без інтриги ніяк, правда? Ось тут було 3 вовки. Нас ганяли на минулому стрімі. Что, яны все еще там, не? Не, это камелі. Зараз затушить мне походник 100%. И тут один, ну, ты погляди на гэта. Два. Там 2, тут 1. Так, ходим сюда. Лепш абысці, чым рызыкаваць, што паходнік задзьмуе нам, і мы будзем прыймаць тварам гэтых ваўкоў. Так, адсюль заскочым? Мабыць, не. Ось так.
starting to feel numb. Так, где тут ісці лепш? Так, неблаго було б до чавунки дойсти ось тут, по гэтай дрыге. Так, ці удасться. Ну, хіба що так. Там древи, там велика простора, мабуть, там не прості, а тут... Ох, кидай гранату, дякую, Фоєр, вітанишки тобі. Як справи, що ти давно не був у мене на стримах? Засумовав навод за тобою. Так, ну что, мы тут обошли готового коня. Подрезать нельзя. Медведь, ёбаный рот. Жований крот. Ось там, бачите, каля чавунки. Как тебе трасса? Так. Вовков обійшли, як зараз медведя обійти? Так, дівчина, поясі, обов'язково. Дай тільки шлях знайти безпечний. О, бачите, де? Так, Паш, вітанишки. Паскудник, заресався ён. Ти не стой, іди туди, іди. Чуєш? Бля, ён сюди іди. Я тебе не кликав. Говняк ти пухнатий. Дівчина, не спи, молю тебе, не спи. Нам жить треба. Довго і щасливо, чуєш? Зараз сховаємося від ветру. Вип'ємо кубок кави. Холодний кава, але все ж таки. Дороги. Так, ти поглядів уже з нуля, маль що стрим. З ноча, маль що? Ні. Як у нас тут? Ой, добре. Так, іди сюди. Спочатку гете, зараз ще консерву з'їмо, мені подається. Хоча можна потриматися. Блять. Можна ось так зробити, а? Покуль нас боронить гэта гора, то можна буде хоча б так зробити. Погреться. А я каву випив, треба було подогрети її. Ладно, гэта все нервы.
Это все от того, что ссуся за гэтага медведя. Oh, yeah. Вось так. Ага. А што ёсць у нас яшчэ ў кішэнькі? О, персікі, цудоўна. Давай. Што, гэты пухнаты не выйшаў яшчэ тут? Ён жа ж па чыгунцы пайшоў, правда? Правда. Вось ён. Ну, зато знаходзіцца ў полі позірку нашага. Я яго бачу. 11 хвілін, божака. Каб не было сюрпрызу нам, дзе ён тут будзе. Буду сачыць за ім. Там, калі што, за гэтай гаром можа быць яшчэ лось. Но это таксама нам наваляе. Ідзі туды. Чуеш? Не туды, вось туды ідзі. Малайчына. Паслухмяны. Мабыць, ён з Машай гэты знаёмы, з Манькаю. Што такі паслухмяны. Ну што, 3 хвілінкі. Ідзі. Там ваўкі ёсць. Прыдушыш аднаго, прыціснеш. Вось так, цудоўна. I've never been so hungry in my life. Чекай. Ідзем. Так, спадзяюся, ні лася, нічога больш мы не сустрэнем. Цікава толькі, ці нам дазволіць надвор'е хутчэй за ўсё не прайсці з гэтым паходнікам. Так, лося нема. Добра. Так, ну і бачу, што дрэва не пашкоджанае, значыць, ён тут не рэснуўся пакуль што. Як найменей пакуль што. Ой, і сціхла. Не, гэта я заўчасна. Сціхла. Халеры тут не сціхла. Як справы, Паш? Як цябе? Што цікавага, што новага? На гэтым тыдні, дарэчы, вечаровых стрымаў не будзе, выбачаюся, таму як-небудзь перажывем да наступнага стрыма. Так, вось вам усім жывёлы вы неўдзячныя. Ходзіш тут, лутаеш, шукаеш гэтую бляха-нажоўку, а ён толькі марыць аб тым, як пасрацца мои да срачкі маю дастаць, дацягнуцца сваімі ікламі. Так, ну, так, мы з такой стомленасцю нармалёва ідзем, і пакуль што час дазваляе нам дайсці да хаты паляўнічага. Няблага было б яшчэ там злавіць трусаў. Так, ветер. Ветер. Херова, што ён нам у твар, дарэчы. Ці ў спіну зараз будзе. Паглядзім, мы будзем намагацца прайсці вось тут. Бо бярозкі будуць у нас на шляху. Все-таки згасла, все ж таки згасла. Трэба быць асцярожным, каб не трапіць на ваўка. Тут пара бярозак яшчэ можна знайсці. Кару, калі пашанцуе.
Так, олень, гэта добра. Будзем яго перад сабою гнаць, можа, які воўк яго загрызе. 77% мапы адкрытай у ЕТС. Ух, віншую. Гэта шмат. Чакай, во, прайшоў. Гарбаткі сабе напарым. Так, надвор'е, дарэчы, дазволіць нам распаліць вогнішча там, за рагом хаты. Таму што неба яснае, толькі што вецер дзьмуе. І, як я і казаў раней, няблага было б і вады паставіць сабе. Дзеўчына мерзне. І вады паставіць, і труса забіць якога, мяса з'есці. Так, там олень, добра. Так, тут медведя нема. А вот тут карабудзе ці нім. Зараз запарыш гарбату. Даш поўную стату. Добра, добра, давай. Так, тут ніхто не бадзяецца у нас, а? Не, загадка озера пакідаць я пакуль не хачу. Так, ніхто не бадзяецца. А трусы дзе? Вось там я не бачу нікога. Так, ходзім сюды. Штосьці, дарэчы, вось у гэтай лагчыне там ні медведь не зарэсаўся, ні трусы не зарэсаліся. Ну, такое. Штосьці. Давай каменьчик возьмем. Ёсць хто жывы? Вушасты, пахнаты. Ось там бярозкі зараз сабе возьмем. Так, ніводнай жывёлы няма. Есть адчуванне, што з такім надвор'ем проста звязанае гэта. Што яны тут не з'явіліся менавіта з-за таго, што тыпу вецер, зараз будзе навальніца, завіруха нейкая. Такие, не. Будем сядзець у норах сваіх. Так, ну вядома, зараз мы ўсё гэта залатаем, а пойдзем у хату ў такім выпадку. Вогнішча распаліць трэба. Так, я ведаю, што ты замярзаеш, але... Зараз я ператрываем. Так, ветер у нас адтуль, то бок тут можна будзе. Блять, нельга. Ладно, хаваемся сюды. Так, памятаю, вантробы ёсць, скура ёсць, одна толькі, так. Пуста. Цудоўна як. Так, давай так зробім. Сюды. Вось гэта ўсё скідаем. І гэтае мы таксама адходзім сюды. Скідаем. Ой, халера, што ў мяне гэтая банка робіць у інвентары? Навошта яна нам кілаграм з сабою таскаю? Той самае тычыцца і скуру, дарэчы. Мы ж не будзем зараз нічога крафціць з адной гэтай скуры. Так. Такім чынам. Ежа ёсць, вада ёсць. Ператрываем. Запарыць не запарым нічога, але неяк перажывем.
Так, бяроста. Дзве можна будзе потым сабе запарыць. 77, коска 89% агульнай мапы. Ну, а лічы, што 78. Гэта добра. Так, ведаеце што? Дайце падумаць. Каб нам перайсці на шашу. А шаша пераход у нас дзе, даю згадаю? Я ўжо забыўся, слухайце. З загадкавага возера. Трэба зайсці на мапу, на падказку. Дзе наше загадкавае возера? Вось яно. Пераход на ўзбярэжную шашу. Так, гэта у нас пераход будзе ажно... Праз гэтую, бляха. Якія? Ой-ой-ой. Пераходная локацыя. Там ёсць такая пераходная локацыя. Так, так. Загадкавае возера. Мы тут? Ці дзе мы, чакайце, я штось на гэтай мапе згубіўся. Так, усё, знайшоў усё ўжо, усё. Трэба ісці на іншы канец мапы. Праз шчыліну і ўсё такое. Ну, так і будзем рабіць. Што нам застаецца яшчэ? Ауч, пататы, вітаначкі. Бельгія, Нідерланды, Данія, Літва, Латвія, Эстонія, Чэхія, Словаччына, Польшча, Люксембург, Швецыя на 100%. Ну, гэта не цяжкія мапы, насамрэч. Я з Літвою толькі трошачкі там пакруціўся, а так, па факце, з кошт таго, што яна малая, там сапраўды не так складана было. Так, папіць... Не гарбаты. Хаця, чаму б і не? Попить. Так, мы пойдем праз турбазу у любом выпадку. Так, это стол, палічка, дзе печ. Вось яна. Вось наш ложак. Так, усё змагаешься, у нас таксама нейкая халадэча апанавала, плюс 13 і цёмна. Не, у нас сёння даволі воблачна, але не халадно. Без куртак, калі што. У 13 я звычайна нейкую апранаю вятроўку. Францыя 86, Нямецчына 78. Францыя, Нямецчына, там будзеш пакутаваць, на мой погляд, бо ў мяне гэта адняло вельмі шмат часу. Ці зараз лягаць? Мабыць, не. Што можна зрабіць, дарэчы? Давайте паглядзім, што мы можам зрабіць. Паходнік разабраць. Нам трэба будзе зараз ісці ажно да ГЭС. Далёка. О, дарэчы, трэба скінуць. Трэба скінуць інструменты, бо яны нам не патрэбныя, вось гэтыя. Да ГЭС. Каля ГЭС там будзе не паварот. Так, гэта... Паверні. Тут нельга гэта складаць. Трэба гэта, мне падаецца, мне адсюль нічога не трэба будзе. Лепш зацягнуць гэта на турбазу і там гэта пакінуць. Калі мова ідзе пра того, дзе пакідаць. Так, о, зато ёсць рыба. Давай рыбу пачытаем. Чакай, вось в акно, вось варштат, вось ложак, усё. Давай выкарыстаць гадзінку пачытаем. Калі дазволіць, невядома, ноч выдатна дазволіла. Гэта азначае толькі адно, што мы зараз пап'ем крыху і будзем лягаць. Італія, Гішпанія, 60. Італія, я памятаю, што... Не, я не адкрываў яе. Я, бедолца, гэтага не меў, бо ў мяне там быў толькі поўнач Італіі было. Толькі поўнач Італіі была даступная. Там нічога складанага я не заўважыў. Так, ні халеры не адхіляліся, бо мы галодныя леглі спаць, так?
калі мы тут захраснем. Так, яшчэ 2 гадзінкі. Гэта будзе кепска. Ну так, я ведаю, што у цябе ўсе долцы апроч Грэцыі. Я памятаю гэта. Так, зараз мы, дарэчы, адхіляліся. Хадзем. Нам зараз на турбазу. А можа, слухайце. Ух, які туман, маць моя жанчына. Так, скоро мы с собой забираем. Чекай, клен тут. Гэта так само мы все забираем. Так, все прошерстили, ничего не покинули. Батончик з'ели. Так, треба ісці. Туман, дык туман. Але нічога страшного. До турбазы мы дакладна павінны дайсці б нават праз туман. I've never been so hungry in my life. Галоўнае не сустрэць саброў пухнатых. Вось гэта самае-самае. Так. Ауч патата, так удакладняючы адказ на твоё непытанне наконт гульні. Тут у мяне мэта даволі складаная, таму што я хацеў бы атрымаць усе дасягненні вось на гэтай высокай складанасці. Дасягненні, якія маецца ў гульні, маецца на ўвазе, то бок там і замалёўшчык мапы, і 1000 дзён. Вось і трус з'явіўся. Але ты мне не патрэбны, бо я зараз, калі залутаю цябе, ваўка працягну. Разумееш, трус? Да. Таму мы тут будзем гуляць доўга. Доўга і складана. Перфекцыяніст? Не зусім, гэта не тычыцца перфекцыянізму, гэта хутчэй СДВГ. Калі табе, маецца на ўвазе, што калі ты хочаш зрабіць усе гэтыя дасягненні, ўсё такое, гэта хутчэй пра сіндром размова. Спадзяюся, ног не зламаю. Ой, добра як. Ой, звычайна ўжо ў гэты момант штосьці я на сабе ламаю. Ну што, давай, схіл, усё. О, дзякуй. Не, гэта проста, як табе тут тлумачыць, што гэта і навошта гэта. Гэта проста цікава. Вось гэта тое, што у мяне выклікае цікавасць, разумееш? Не тое, што гульня мае нейкі глыбокі прапрацаваны сюжэт і гэтак далей. Не толькі гэта, давай так. Гэта, безумоўна, трымае. Але вось гэтыя механікі, якія тут ёсць. Свет, сусвет увесь, агульны, гісторыя, якую праходзіш у 5 частках. 5-я, дарэчы, яшчэ не выйшла, таму чакаем, абавязкова пройдзем, калі яна з'явіцца. Вельмі хочацца. Вогуле, хацелася б сесці, ведаеш, так, гэту 5-ю часціну. Вось, дзе? Ці ёсць гэты воўк тут, ці няма? Так, мы зараз дойдзем да турбазы. Пачулася, магчыма, што там справа хтосьці тупае. А магчыма, і не пачулася. Вось, і, мабыць, нейкі дзень трэба будзе на гэта скарыстаць, каб сесці проста
і ад пачатку і да канца, бо звычайна ж гісторыя яна там на 5 гадзін. Ну, зарэзервуем сабе гадзінак 8 на стрым. Мне падаецца, будзе цудоўна. Так, галоўнае, што абышлі. Добра. Так, пры гэтым мы яшчэ дабраліся да... Што за трэскі? Да хаты? Так, давай подбежим, как не гублять хп. И согреться. Свежая дасюль? То ж прайшло некалькі дзён. Прайшло ж некалькі дзён, каб як мы паклалі яе. Памятаеце? Так. 64, так. Ой, гэта яшчэ не... Слухайте. Так, бляха, у меня ежи нема тут. А ведаеце што? Дзе, дарэчы? Набор шытва. Вырабляць і што я не магу зрабіць сабе? Нават шапку, бо ў мяне 2. А мне чамусь падалося, што ў мяне 3 скоры. Так, скідаем. Скідаем сюды ўсё. Трэба ўзяць тканіны, бо ў нас тканіны мала у кішэнях. Пойдем на другі паверх. Будем гэтую тканіну збіраць. Ёсць яна тут яшчэ, не? Нема. Так, Мароз, дарэчы, ты ў Аўстрыі знайшоў шлях да хаты Шварценеггера? Не шукаў. Але ж ён там не жыве даўно. Так, усё, колькі ў нас тканіны? 9, больш, чым дастаткова. Так, трэба вось інструменты пакласці. Так, скідаем. Скідаем. Потым гэта яшчэ. Сюды раз. І вось 2. Што яшчэ мне не патрэбнае? Фото. Так само скинем. Так, зусім з'езжу ўсё кепска. А бейсбол ёсць, гэта і ёсць, выдатна. Трэба будзе сабе пры магчымасці запарыць аднаўляльнае гэтае. Ажно 31. 1,5 кілаграма. Ну, добра, што яно тут. О, дарэчы. Это добра, ўжо бярозка адная высохла. Потым, калі нож будзе, то зробім сабе. Як там на дворе? Каля мястэчка гразь. Ну так, бляха, сур'ёзна, мяне ежа нема, не. У мяне нема ежы, каб тут сядзець. Давай, 15, 16 кидай. О май. Так, давай. Нам трэба сагрэцца, краху і бегчы. На тую локацию переходную. Ой, і воды, слухайте, нема тут. Ну, 100% трэба бегчы адсюль. Так. Пол літру всяго.
Всього пол-літри. Так, наверсе ж так само води нема. Ось так, ось все запасы з'їли. Все, что назапасили, коли тут сидели. Нічого вже не засталося. Так, давай худшей. Обновляй ХП своє. Що ми можемо зробити? Скрутки не треба мені гэтае. Шипшину можна. О. Так. Може щось відремонтувати? Рукавицы. Ну давай гэтые адрамантуем. Калі дазволіць нам шчасце. Дозволила. Ну что, може походник можна распаліць, а? Не. Нічога такога. Усё, заходзім. Бяжым. Каля вагончика, мабуть, вовк? Never thought I'd be dying from starvation. Так, добре, покуль що все неблаго. Ходім, дівчина. Так, на дворі дозволяє пакуль што яшчэ не халадно нам. Бачыце, там зусім мала ўніз паўзе. Так, ну... Я ведаў, што надвор'е тут кепскае на гэтай складанасці гульні. Але што вось так вось, літаральна толькі першы тыдзень, так жа ж яна дазваляе жыць табе у добрых умовах. Курва, ну паглядзіце, вось ён. Стаіць воўк. І ён у вузкім месцы. Ну. Курва, как тебе трасса взяла? У нас псуется надворье. Дзяўчына мерзне. Так, чую курпікаў. Так, здымкі ў дыскордзе, хаты Шварценеггера. Так, ну я павінен быў абысці ўжо гэтага шэрага. Так, паціху паўзем. If I don't get some food soon. Ты не памрэш, дзяўчына, вось я табе гарантую, не памрэш.
Зараз ми акуратно спустимося. Все буде добре. О, видатно. Все, так. Ось там він ходив. Так, или же не то, что на дворе сапсовалося, але сапсовалося крыху. Не надто моцно. Так. Яшчэ тут бывае ходзіць. Шары благасты. Так, сваё смецце трэба падабраць, бо мы нам яшчэ дазваляе наша заплечнік гэты. Добра было б пайсці пазбіраць ежу уніз до конца. Мы гэта ўжо рабілі тут. Вось, але не, мы спяшаемся, нам трэба сагравацца. Каб не губляць хп. Зноўку курпікі там квохчуць. Ён за мною ці куды ён? Нахер пайшоў. Так. А як гэта? Чакайце, я ж далёка ад яго быў. У мяне штосьці ёсць у кішэнях? Няма. Мне нічога няма. Зараз было дзіўна, дарэчы, чаму ён так адрэагаваў на мяне. Там ні трусаў няма, там няма ні аленяў. На каго ён мог так рыкаць апроч мяне? Да халеры паходнікаў. Трэба паразбіраць. Сярэдзіна дня, ну самае ісці туды ў пячору. І ежы сабраць акурат такі і уніз спусціцца, пераначаваць там унізе, бо там алень ёсць. Каструля ёсць. Так, ну што? Яна не будзе ў нас зараз чытаць, бо ў нас не хапае ежы, так? Гадзінку пачытаем, і гэтая гаўніна, якая там рычыць, павінна сысці. Як кажуць, з Богом. Так. Бляшанкі тут збіраем. Што па надвор'і? Надвор'е такое сабе. Ветер дзьмуе, што азначае, што паходнік мы не запалім. Нармалёва не пройдзем, калі нам будзе ў гэтым патрэба. Тут яшчэ большае. Маць на ўвазе вецер большы.
А я мрою тут себе про печору, а у нас же ж спальнику-то нема. Кажу, переночуємо у печори, бляха. Тут нема. Так, рогозу нема. Зато и есть труп. Давай. I'll take it. Концевик есть, чипсы есть. Уже добре. Уже добре. Трусы, трусы, трусы. Так, ладно. Ходим сюда. Піу! Вибачаюся. Вельми шкода, але треба. О, регос є добре. Так, усе залутали. Все. Так, ми, до речі, ходимо з этим струцем у кишені, тому що тут волков нема на этой локації. Вона безпечна. Тому спокійно можемо носити з собою этого ушастого. This will come in handy. Так, шалик. Металлобрух, так. І ще один. Треба було сюди йти. За металлобрухтом. This pack is getting kind of heavy. Та де у мене у кишені вже лежав ножик. А так? Як єсть усе. Трос зараз зачепимо, бо нам униз треба повзти. Ветер, ветер, ветер. Надто моцний ветер. Дякую, що тут за гэтою скалою зараз сьогодні не перешкоджає не так холодно, як могло б бути.
Так, чапляем. У нас часу нема, бляха. Капец. З гэтым усім і вады нема, і ежы нема. І спальніку нема, нічога нема. Ну, блін, ти розумієш, перегруз. Придется одного покидать. Так. Гэта музей Шварца, музей ці дом ягоны? Так, добра. Все докази у Дискорді. Ай-яй-яй-яй, малий. Спожав я тебе, так? Sure getting cold. Тише, спокойся там. О. Поменьше поверни. Так. Молот. Wonder if I can drop any of this gear. Давай заберем, що тут робити. Треба ж занести, ми ж будемо зараз накеровуватися у горн. Да, горну. Бо коли гэтага горну і пакинем, гэта молот. Треба буде затягнути все ж таки. Але ж без вогнища так само не вижити. Бо у нас води нема. Ежа ёсць, треба толькі прыгатаваць, таму зараз гэтым будзем займацца. Surrounded by snow and nothing to drink. Страшваць запалку. Угу. Страчваць запалку. Так, мы зараз у пячоры. Гэта каб гарбату можна было сабе зрабіць. У пячоры пакінем нашыя... Колькі-то ў мяне? 4 засталося вугельчыкаў, мне падаецца. Так, вось гэтага аленя яшчэ трэба будзе залутаць. I'm not sure I can carry much more. Такое адчуванне, нібы вецер сціх, правда? Так, ось цікаво, тут ложак ёсць ці не? Так, ложак ёсць, я бачу. Вось ён. Вось так, каля яго. У такім выпадку зараз пакінем усё, што нам трэба. 7 штук. Лежу, што ўсё надо скінуць, і гэта ўсё скінуць, і гэта ўсё скінуць. Вось так. Так, вядома, што і гэта можам пакінуць. Ну, вядома, што.
Лёгка. Так, вогнище распалить. Ці нам удасться з таким надвор'ям, якое там ёсць. Бачыце, ветер стих, але сонейка нема. Ага, сонейка нема, таму 9 граммов воды. Так, нам трэба распальваць, Нам трэба браць паходнік, запальваць, губляць запалку. Вось так вось. Чакайце, спачатку вось так зробім. Дзе нашыя трусы? Вось яны, трусы збіраем. Так, 20 хвілінак. Ужо вечар. Будем тут ночевать. Дом, где он провел свое детинство. Зразумела. Так, и 1 и 3. Так, потом пойдем, там ще олень ляжить. Му його так само неблага було б забрати все, що нам треба. Ну і цудоўна, вы паглядзіце толькі на гэта, а? Дзякуй Богу, у пячоры плюс 11. Давай! That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Будем ратаваць сабе зараз мяса, ваду. Come on, on fire. Спадзявацца на тое, што завіруха гэта яна не моцна папсуе. Wow, that didn't work. Ага. Не моцна папсуе надвор'е унутры пячоры гэтай. Come on, little fire. Бо часам ёсць пячоры, дзе немагчыма ноччу спаць з-за таго, што тэмпература надта нізкая. Ось. Perfect. Одну палку пакінем сабе. 2 гадзінкі у нас ёсць. Ці мы нейкую шыпшыну можам зрабіць сабе так? Бяру ствол. Давай. І ставім ваду. Так, 20 хвілін. За 20 хвілін што мы зробім? 1 гадзіну нішто сабе. І гэта яшчэ 30 хвілін. Не. Скідаем. Рэйшу можам прыгатаваць, гэта добра. Тридцать 8 хвілін. Так, 9 хвілін до закипання. Добре, давай. Выпиваем воду. Цудоўна. Давай, ще воды. Ой, хоць наемося. Калі будем тут так, што ще можем зрабіць? Шыпшына. 15 хвілін, 30 вода. Вода. Сюди хадзі, труса мы скинем там. Завтра зранку. Мы його з'їдім. А ось тут, де у нас не дзьмує, до речі, ну, не сягаємо.
Як 29, что? Это не то, что я хотел. То есть тут минус 2, бачите? Ще день, а у нас минус 2. Мы тут крыху заблокаваныя, пакуль гэта ўсё не пройдзе, маецца на ўвазе завіруха. Може, до речі, варто було і руками збирати. Літрик мається питної води. Так, полгодинки у нас приблизно, так? Полгодинки. Мне падаецца, так, калі кішкі гэтыя вантробы збіраеш руками, там таксама гадзіна приблизно будзе. Чотири хвилини до википання. Угу. Не, мы будем тут. По максимуму використовувати гэта ўсё. Tired. 21 хвилина. А дзе гэта кніжка, якую не могу досягнуць? Ось так. Додаем паліва. Виживі звонку. Так. Треба трымацца як мага даўжэй на гэтым паліве. Так. Нам патрэбна ажно гадзіна, каб залутаць гэтых трусоў. Дзьмуе як мае быць. «20 хвилин, давай. Блядь, что так долго? It's so cold. I just want to lay down for a bit. Так, 2 шматкі мяса ёсць. Значыцца, яшчэ ператрываем. Тут, дарэчы, трэба будзе зараз сабе зрабіць гарбату, мне падаецца, з бяросты. Сціхла. Выдатна. Выдатна. Колькі гэта? Так. 16 хвилин. Владыс, вітанашкі, колькі ўсяго эпізодаў? Што ты маеш на ўвазе? Эпізодаў чаго? Бо калі мова вядзецца пра эпізодаў гісторыі самой сюжэтнай, так, то зараз іх існуе ўсяго 4. Дзякуй за фолоу, шановным. Штурміён. Вітанашкі табе, вітанашкі. Так, вода нам патрэбна, няхай нагатуецца. 40 хвілінак ёсць.
Пойдем скоро поспробуем собрать. А что это такое? Чому мы такие перенапруженные на 2Г? Не, это мы скинем вонки. А, это, мабуть, стомленность у меня, так. Это просто стомленность меня зараз атакуе. Ходим вонки і поглядим, колькі там трэба мне часу, каб залутаць скуру і вантроба. Гадзіна. Ну, гэта, вядома, па 30 хвілін. А ляжыць тут. В такім выпадку. Ён нікуды не знікне. Як справа, народ? Дякую, справа у мяне добра. Вітанышкі, вітанышкі, штармен. Тут 28, тут у нас ще ёсць 2 гадзіны, так, для распаўлення. Кніжку не пачытаць, кніжку не пачытаць. Штосьці у меня была, во, цішотка была. Трэба яе сабраць. Там ще быў шалік нейкі, трэба таксама сабраць. Угу. Колькі ён у параўнанні з чырвоным дае? 0,3, гэта 1, не, гэта горшы. Халера, баба, ты столькі жрэш ежы, божах, ну і гэта... І гэта яна з бонусам, дарэчы. З бонусам на эканомію энергії. Мінус 10%. Ну, это просто трэш нейкі. Паўночнае зянне. Прыгажосць. Шкада, што, бляха, мы ў печоры тут сядзім. Так, нам трэба трусоў залутаць. Слухайце, нам трэба з гэтыя скуры сабе забраць, бо там у нас 2 таксама ёсць, тут 2 гэта літаральна капелюш ёсць. Угу. Шапка. Колькі вады у нас? 3 літры, давай. Вітанышкі, Анюта, вітанышкі. Ненавіджу гэтай гульні. Лёд усю гульню запару? Да не. Я дасюль нават узгадываю адну з першых сваіх гульняў, калі я шоў па багне. Вось, праваліўся, змерз, загінуў. Ну, то бок уражанне там атрымаў ці 4 ці 6 абмаражэнняў. Вось. Так што доўга не працягнуў. Мне падаецца, гэта цікава. Гэта робіць гэты геймплей шмат цікавейшым. Так, давай так поробім. Так, 23,56. Ну, мы так увесь вуголь скарыстаем за гэтую ноч, мне падаецца. Давай так зробім. Тут будзе ўжо вода гатавая. Шыпшына. Все, трэба лягаць спаць, інакш ніяк. Вода, 1,5 літры. Так, ведаеш, нам вось гэта трэба зараз легче. Вось так зрабіць. Угу. Так, тут вода, пол-літра, гэта 19 хвілін, гэта 40. Давай паспрабуем, можа. Можа нам гадзіны хопіць.
Каб яна не выкіпела там. Так. 6 хвилинок застаецца до выкіпання. Цудоўненька, так. Што у нас па надвор'і, дарэчы? Колькі тэмпература? -8, бля. Чаму бля? Таму што мы ў гэтай пячоры не паспім. Да ранку, разумееце? Нам трэба будзе ўсё скарыстаць. Усё скарыстаць. Ажно 4. Так, кіловыя гэта дрова. Так, 7 гадзін. Пры гэтым у нас амаль што так. Па-першае, нам трэба вось гэтае ўзяць, па-другое, вады закінуць вось так. Давай сюды. Што там бонус перакрывае? Так, лягаем спаць гадзінку. Адпачываем. Паесці, так, трэба, калі аднаўляеш паесці. І вецер уздумаецца пад раніцу, но ты сур'ёзна. А можа не будзем так, а? I could eat a horse. Let's say a lot, because I love horses. Так, 46 хвилин, лягаем знову. Так. Добре, ветер стих. Кутка есть. Лягаем. Ой. Вітаночки, вожачак, вітаночки, мой шановны. Як твоя справа, распавядзі, калі ласка, што цікавага? Так, пакуль што ранак. Аднаўляем хпшки себе паціху. Так, ну трэба яшчэ прыблізна гадзінкі 3, як ранак прыйдзе. Пасядзець тут, пагрэцца. Але бляха за ўсю ноч спалілі ўсе рэсурсы, якія ў нас былі. Man, this pack is getting kind of heavy. Я ведаю, што табе цяжка. 4 гадзіны, добра. Так, добра, пасвятлела. О, хпшки аднавіліся, ўжо прыемненька. Так, кладземся. І потым што? Трэба з'есці труса, які ляжыць на ўваходзе. Ось так і ось так. My stomach feels like an empty pit.
2,6 нехай буде, так. Що з надвор'ям? Як тут справа у нас? Паўзе ўніз. Важно 2 стрэлкі гэтыя. Так, мінус 12. Хай цябе халера. Што у нас тут, дарэчы, па паліве, па магчымасцях? 2 гадзіны, так. 2 гадзіны, палова стаміны, то бок, вядома, мы дойдзем да кропкі, якая нам патрабуецца ў шашы, але тым не менш. Так, тут усё. Трэба залутаць аленя. Маецца на ўвазе скура, вантробы, каб сюды занесці, каб яна сохла. Так. Давай сюды факел. Так, распалим вогнішча, будзем лутаць яго зараз. Так, мне прыблізна трэба 1,5 гадзіны, наколькі я памятаю. Come on, little fire. Так, выдатна, паднеслі сабе ўзровень. 55 хвілінаў. Каб цябе, бляха. Гэтага мне не хопіць на ўсё. Так. Збіраем. А што ты, малая, квохчаш тут? Табе што, ўсё роўна каля вогнішча халадно? Мінус 3. Халадно. Так, 1 гадзіна. Давай. Хаця б скуру знімем з цябе. I'm starving. Тут хутчэй за ўсё ўжо ўсё знікла, маецца на ўвазе, што ваду мы згубілі, так? Пустая бляшанка, гэта не. Так, паднімаем. І гэта забяром. Так, молак сюды. Так, з трусамі як быць. Трэба лутаць. Трэба лутаць, пытанняў тут няма. Так, ходи сюда. Бляха, что оленя?
з аленя зняць скуру, што з труса. Уяўляеце? Гульня кажа, што гэта адно і тое ж. Так, добра, цёпла ў печары стала. Выдатна. Сярэдзіна дня. Так, 3 літры з сабою. Скуру скідаем. Трэба яшчэ скінуць вось гэтае. На адваротным шляху мы гэта падбяром з сабою, вядома. Так, што яшчэ? Молат з сабою цягнем ажно да карабля. Eat soon. Так, так, зараз звесім. Так, папіем і хадзім. Здымаць скур правільна можна ў РДР-2. Гэта так. Так, туман, значыцца больш-менш цёпла будзе. Так, выйшлі ў бухту. Солнца нема, пахотнік не запаліць. І ведаеце, я як заўсёды памылюся, мы выйшлі не на тую лакацыю, куды я хацеў. Ха-ха-ха. Так, мы выйшлі на лакацыю там, дзе мы былі з пумою. Так, якая на нас выйшла. Добре, я пам'ятаю, що треба сюди. Ні, не добре. Так, ходім туди. Так, у такім випадку план який? План такий, що ми знаходимо зараз шифр. Гэта мы знойдем з вами на вежі. Філософ, ці неяк так яна называлася. Ну, а потым ідзем, бо там павінна быць... Да ёб твою налево, мать. І тут блок, і там блок управа. Я тут добре все оглядів. Ось, то бок на вежі. Там ножовки не павінна быць, але яна можа быць там, памятаеце, дзе зграеныя ваўкі былі. Ось. Паровозу нема. Шипшину зберем. Значится, пойдем так. Головне толькі ад ваўкоў адбіцца. Якіх тут павінна быць мінімум 2. Лепш трымацца правага боку, бо там пераход. І да вагончыку, наколькі я памятаю. Где, блядь? Где ты? Сука гэткая. Я его не бачу.
кепска. Ой, як кепска, бляха. Ну и походник не запалить. Правда ж? Угу. Запалку користать наступную не хочется. Так, одну стратили, покуль сидели у печоры. Собака, я його чую, і он мене чує, але ніхто не бачить один одного. Так, есть трус. Есть трус, так. Нават два тут. Тобто, коли що, можна сюди його притягнути. Ну, я про вовка, коли що. О, до речі, добре, вельми хмизи, каб відбиватися. Запалочки. О, гэта цікаво ведаць, што тут запалки ёсць. Гэта прыемна. Так, чому знову перегруз? Что такое? Чому? А, потому что стопленность у нас. Я все забываю, все, что мы... Не на фолку. Что мы можем скинуть тут? Не, это я потягнул аж до вежи. Только молот, по сутности, у нас лишний. Ей. Яск, бляск, вітаючи. Вітаю тебе, вітаю. Так, о, на дворе. Давай, родненький, давай, худшей. А то если працуешь, вожичок, слухаешь меня фоном. Молодчина. Давай. На дворе доброе, гляди. Можно походник беспечно будет запалить. Нема магчимости покуль что. Трус стоять. Ушами своими привабливать меня. Так, ну что, зараз мы побачим, коли знайдем этого волка. Коли он на нас будет решать знову. Говнина гэтай равета. Сенсі, ты ж толькі што, калі сюды шла, з'ела килограмм оленя. Подшвара ты тлустая, ненасытная. Так, тут кромкачы, чуеце, гэта каля оленя. І каля оленя заўсёды пасецца волк. Але вось, ну, амаль што выйшлі, мы там спускаліся сюды. Так, все. Яго б так сам залутаць, слухаць, вось гэтага хлопца. Так, а тут нема тросу. Бачыце? Тут нема тросу. Але ён павінен быць на вежы. Трос маецца на ўвазе. Ідзем. А уяўляеце, калі вось так супраць усялякіх правілаў і рэспаў, як гэта звычайна было, тут нажоўка з'явіцца, ай, будзе добра, як файна. То я вам так скажу, мы адразу павернемся да хаты.
Я тут нават нічога лутаць не буду, пакуль мы не зробім лук, стрэлы. І ўсё астатняе. Так. Стоп. Давай унизим, проверим, что тут. Уфта. Так, You're gonna 8 be dropping трос. in this gear. Зачиняй дверь, зачиняй. Так, что тут у нас есть? Книга есть одна, другая. Кордонка, знову антибіотики, непотрібні нікому. Арбатка. Приємно. Так, теплый ложек. Томатный суп, консерва. И все. Правда? Well, this stuff will come in handy. Так, бачу батончик ще на столі. І купа книжок. Як і планувалося. Ніякої тут ножовки нема. Гэта ўсю драўніну мы тут спіхваем. Давай вось так. Угу. Гэта нам не трэба, гэта таксама не трэба, бо гэта паліва. Кацялок. Цудоўна. Будзем ведаць, што ён тут ёсць. Возьми, калі ласачка, вугельчик. О, все яшчэ... А, ну так, мы ж з тросом ходзім. Зараз зачепім трос, пойдзем у вагончыкі, там ёсць, залутаем. Ось там калкачы, бачыце, лётаюць. Ось прыблізна там яны і знаходзяцца. Дзеўчына хоча спаць. Дзеўчына хоча спаць. Няблага было б, дарэчы, слухайце, і паспаць. І у бліжэй да ночы ісці туды. Калі што, то... Так, тут не распалить. Бо тут літаральна засталося залутаць што ў нас? Тыя вагончыкі і базу, дзе стаіць горн. Так, на якой мы былі? О, цудоўна. Можна і замаляваць было б, дарэчы. Прыгажосць. Там вось яшчэ разбураная хата ёсць, але мне падаецца, на гэтай складанасці там нічога няма. Дарэчы, трэба молат вось тут пакінуць. Бо ён мне з сабою не патрэбны, дзе ты... Ой, я з сабою таскаю дурень. Молат скінуў. З сабою таскаю гэтыя, бляха. Палки таскаю, сырые. Якія трэба было кінуць там наверсе. Давайте ось так зробимо. Угу. Come on, little fire. Come on. На усялякі выпадак. Гэта, дарэчы, упершыню, мабыць. Калі не, другі раз, калі ў нас лінза не распалілася вогнішча. Вельмі цікава.
дзе. Трусы, трусы, трусы. О, аж не два тут. Так, пам'ятаю, там трупешник быў, і на той складанасці, на якой я гуляў, ён такі быў даволі карысны. Так, олень гэта добра. Кепска толькі тое, што там волк кантралюе пераход, і пакуль у мяне не мае зброі, а ён жывы, адпаведна, лутаць яго небяспечна. Ну, не, такое мне не трэба. Не, ведаеш, што зараз прыдалося? Ножоўку. А не вось гэта вось усё. Кансервныя гэтыя ножы і ўсё такое. Ножоўка і спальнік. Вось чаго мне бракуе. З'явіцца ножоўка, адразу можна ісці на гэтую лакацыю, Ваўчыную гару. Вугоршчына 100%. Віншую цябе, Паша, віншую. Так, яна ўжо спаць і хоча, есці. Вядома, есці яна заўсёды хоча. Там нічога. Ай, музыка цудоўная якая. Шкада, што кавы няма, дарэчы, я бы кавы з задавальненнем папіў бы. Пустая. Дарэчы, мы ж былі на вежы, а вось запіску з кодам. Я штосьці не заўважыў, дзе яна там ляжыць. В любом выпадку, зараз будзем павяртацца. Да, блин. My stomach is eating itself. Во, мы тут лазили. По гэтых вось выспачках малых. А знізу нас чакае пума. Курыска. Перапужала сёння зранку мяне. Так. Пусто. Под поліцію пусто. Добре, антибіотика ўжо знайшлі шматкроць. Так, ветроўка. Ну, только калі перапрацаваць яе на тканіну.
А ось записка бачу. Так, 819-26. Так. Там кампуктор стоїть. Тут нічого не стоїть. Ось гэтыя даследвальнікі тут, якія жылі, такія ўжо нізшыя. Бомжи натуральные. Здорадую есть. Угу. Хоть бы ножовку покинули собаки. На полживую хотя бы. То зусім нічого. Валера, толькі час згубіў. Толькі час згубіў, бляха, ні спальніку, нічога нема. Ой, май. Давай ходим наверх, там яшчэ скрыня была, мне падаецца. Ці яна ззаду тут? Не ззаду. Так, штосьці недобрае, што ветер уздымаецца. Нема тут скрыні. Ввогуле нічога нема. Ладно, мы што сюды ў любым выпадку павернемся, каб адрамантаваць гэтую вежу, каб яна запрацавала. З акумулятарам трэба будзе сюды з'явіцца, бо акумулятара тут нема. Так, трубы пустыя. Трубы пустыя, хадзем. Вяртаемся на вежу. Так. Так, залутать зверей. Неблагая ідэя, але ж небяспечная. Маецца на ўвазе. Гэтага бляха аленя з трусамі. Небяспечная, таму што тут воўк ходзіць. Пакуль што ён адзін, але ён можа адзін нам нарабіць справу. Так, добра, падымаемся, робім сабе вадзіцы троху. Калі паходнік не згас, невядома. Так, лягаем адпачываць. Ну і трэба пашукаць на вежы не толькі месца, дзе пакласці драўніну, якую мы з сабою на прасушку цягнем. Але і магчымасць. Так, штосьці мне не падабаецца, што там ветер падымаецца такі. Заебись.
будзе з тканіны зрабіць сабе. Послізнулася малая. Но ёсць адчуванне, што мы не дацягнем паходнік да вежы. Так і ёсць. Так і ёсць. Добра, што воўк нас не сустрэў. Гэта ўжо добра. Так, а з паходніка. Зараз штосьці будзем прыдумляць. Наверсе там... Не, наверсе мы не распалім вогнішча. Ніяк. Толькі ўнізе, тут на снезе можна распаліць блок. Feels like night is coming. Так, дзверы зачыняем. Гэта ўсё збіраем. Так, добра. 5 паходнікаў ёсць. 5 паходнікаў ёсць. Дзе хоць нейкая запіска з кодам. Кода нема, слухайце. Што за нахер? Чакай. Чакай. Нотатки. Так. Дык а дзе гэтае то, што мы знайшлі зараз? Mementos found. Это что такое? Getting a bit thirsty. Так, пей воду. Давай 2 годинки поспим покуль что. Треба було прочитати ту записку, бляха, яку ми знайшли. I'm starving. Все еще голодная. Зяни нема. Так, працадаўца сказаў, ідзі рабі мне драфт, так што давай, ідзі рабі драфт, я табе таксама паўтарыць магу, тое самае. Абняў прыпадняў, давай, да 80 дабіваць па хуткаму. І што сабе у цябе хуткасць? Так. Паўночнае ззянне, паўночнае ззянне. I'm gonna eat a tree. Ці мы ведаем код, які мне патрэбны? Бо тая нататка, яна, вядома, карысная, але ці гэта тое, што нам трэба?
Во-во-во. Так, калі зараз сыходзіць уніз, то мне падаецца, нам будзе гамон. Бо там медведь, там зграйныя ваўкі. Вось, і яны, хутчэй за ўсё, і звычайныя ваўкі ў тым ліку, яны, хутчэй за ўсё, нам надзіруць сраку, як мае быць. Так, што можа быць у разбураным доміку? У разбураным доміку нічога не можа быць. Зразумела. Што можа быць на маяку? Нічога не можа быць з таго, што нам карысна. Гэта калі што я гляджу на мапу зараз. Так, на складах нічога. Вось у майстэрні нажоўка ляжыць. Каб нам дачакацца пераходу на майстэрню, то нам прыйдзецца начаваць у вагончыку. Іншага быць не можа. Па-іншаму ніяк. А каб дайсці нам да гэтага вагончыка, вядома, паўночнае ззянне нам не надта дапаможа. Так, лягай спаць. Будзем вось так рабіць пакуль што. Так. Дарэчы. Вось так гарбаты пап'ем, якая аднаўляе здароўе нам. І лягаем. І вецер падымаецца пад раніцам. Так, ну тут жудасна на дворе, пытанняў няма. Выспаліся затое, як сабакі. Дзякуй Богу, тут цёпла, ложак ёсць і ўсё такое. На жаль, там, куды мы пойдзем, ні ложка, нічога такога не будзе. Толькі ў вагончыку, вядома. Там штось такое. Самолюзі. Хаба. Змерзла. Вядома, ветер. Так, за ноч колькі тут 8%. Хутка яно, слухайце, сохне. Хутка, гэта прыемна. Так, у нас адзіная мэта ў майстэрню трапіць. У нас адзіная мэта трапіць у майстэрню, але дзеля гэтага нам неяк трэба будзе ад ваўкоў адбіцца. Ды ўвогуле няблага было б, каб было надвор'е яснае, бо там ёсць зона, дзе мы можам пачакаць. Вядома, мы спусцімся, пойдзем адразу у вось гэтую хату. Так, потым на мост. Мне падаецца, туды ідзе медведь. Бадзяецца, нам не трэба. Там нічога не было апроч дроваў. Так, потым адбіваемся, бяжым да вагончыка, там пераседжваем. Дарэчы, тут нельга так распаліць. Вось так, нельга. Шкада. Так, неблага было б нам, дарэчы, ды палутаць, пайсці. Все ж таки тых дзвюх як іх аленяў. Бо у нас зусім тут нічога няма. Ні па ежы. Так, муку трэба скінуць. Няхай тут стаіць.
Ух, і ветер там, мать, моя жанчына. Так, што па рамонце? Па рамонце ўсё больш-менш пакуль што 76. Давай. I'm so hungry. Ты паскуда, ты мне сапсавала толькі што тканіну, ты разумееш гэта? Олдскул, вітаначкі, нешта даўно, танка даўно не было, раз на тыдзень атрымліваецца пакуль што. То ж былі на мінулым тыдні. І збіраем гэта. Калі атрымаецца, то заўтра запушчу танкі. Калі не атрымаецца, то выбачайце, калі што бляха, вецер усё яшчэ дзьмуе. Мяне лакацыя гэтая тут дакладна не хоча бачыць. На сваіх прасторах. Так, 2.15, бляха-муха. Так, ці у гэтай лакацыі ёсць пераход? Мяне цікавіць. Так, на ўзбярэжнае шашу ёсць. Так, гэта... Ага, это мне вяртацца трэба, вось што яно прапануе. Дайце я гляну яшчэ ўзбярэжнае шашу, дзе мы можам знайсці там нашу гэтую бляха ножоўку. Так, Мілтон, атрадка, гэта не то і ўсё. Так, мы выйдзем адсюль. Прычэпе тут пуста, мы там былі, гэта вядома, што там пуста, у рыбакоў таксама пуста, нічога не будзе. На складзе нічога, у шахце ёсць вугаль. Вось яно што. Назіральны пункт. Нам на... Ой, вака, там так будзе цяжка. З масток, потым налева, там прычэп. Так, ну вядома, на гаражах таксама будзе. Ведаеце што? Ведаеце што? Нам трэба ісці ўсё ж такі вяртацца, бо тут лайнова, шчыра кажу, тут лайнова. Доступ да гэтай майстэрні, ён вельмі кепскі. Трэба вяртацца. І ісці на шашу. Там будзе лепш. Так. Молот я скінуў каля тросу, правда ж тут? Правда, калі спатрэбіцца нам тут штосьці рабіць. У гэтым горне. То тут будзе. Філ, вітаначкі. Даўно цябе не было бачна. Нешта, дарэч, ты гэта не з'яўляўся на выходах, мне здаецца так, правда? Не ў пятніцу ранкам ты толькі быў на страну. Што у нас тут? Тут у нас херня, вось што. Давай. Троху з'ясі, троху папі. У пятніцу після старможанка каша давай шашлык. Оу! Калі б мне такое сказалі, я б нават не раздумваў таксама. Шашлык гэта вельмі добра. Бля, я ўжо 100 гадоў не ем шашлык. Супраць ветру трэба ісці і што вельмі кепска. Ну, я спадзяюся на тое, што ваўка не будзе, бо мы калі спускаліся, то ваўка сустрэлі. Змерзнем зараз, зноўку будзем губляць ХП.
Курва, злева. Wait, Недзе тут побач. it's so cold. I'm Той далёка. warming up a bit. Вось чаму... Ага, вось ён. Два ваўкі з'явілася. То быў адзін, то зараз два. О, трусы, шаноўныя мае. Адверніце ягоную увагу. На сябе. Давай, давай. Вось так. Йоу! Та ты жартуеш, я што сюды не пройду? Ну, блядь, вядома. Я разумею, што ўсё так і павінна было быць. Давай, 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 уздымайся. Ой, собака, бля. Толькі не ламай себе что-нибудь зноў, а? І так цяжка. Бункер, бля, ёрупа. Хадзі сюды, сагрэцца трэба. Так, што у нас тут? Нічога? Пустеля. Так, 3 літры крафтавай. Та ты не праебаў, ты з карысцю скарыстаўся гэтым часам. Які цудоўны бункер, вы паглядзіце, тут няма нічога. Ложак толькі. Толькі ложак. І всё, дзякую. Дзякую гэтаму дому. Пойдзем да іншага. Схавай свой ліхтар непатрэбны. Так, все тут. Oh, so cold. Тут бяспечна павінна быць, правда? Так, все, толькі сагрэцца трэба нам зараз. Каб не губляць хп. Так, у суботу... Боже, атруціўся арахісом. Бля... Не, чаму дурная? А ты скуль ты ведаў, што труцішся гэтым гарэхамі? Усё ў парадку. Галоўнае, што, я спадзяюся, што ты зараз ачуняў ужо. Нічога кепскага з табою не дзеецца. Так, знікаем адсюль. Ідзем. Опа. Не халера, дарэчы, труп знік. Так, цёпла тут ці не? Металабрух трэба збіраць. Так, халера ясная. Трэба сабе хаця б в гарбаты сагрэць. Too cold to think.
Come on, little fire. Come on! Тишей, малая, ти просто. Нервуюся занадто, мені подається. Ой, зараз буде тяжко подиматися. Там вельми високо. Come on, little fire. Зараз усе добре, ось у суботу, у ніч. Чекай. Лётаюць гэтыя БПЛА над головою. А так, я адчуў, што гэтыя 2 дні там просто жудасць, што робіцца. Відворно Боба повилазила назад, вибач. Цирк на дроці. Ну такі собі цирк, слухай. Perfect. Лепше без усього гэтага, вядома. Так. Так. Раскласці што? Давай поїмо. О, вядома, так. Там жа ж гэта ўсё нарошчваць, бляха. А гэтыя навіны, як чытаеш, што там вырабляюць всялякія америкосы і ўсё астатняе. Жудасць бярэ. Так, усё. Што табе перахалоджанне? Дадаем паліва ў такім выпадку. Так, 35. Давай хаця б воды. Так, што па гэтых? 30. Няхай будзе. Гэта мы не скінем, з сабой панясем. Гэта нам патрэбнае. Усё. Гадзінка амаль што ёсць. Давайте пачытаем. Заодно і саграемся. О, выдатненько. Бляшанку тут пакідаем, што па вадзе 2.20, цягнемся. Ну, потым можа калі-небудзь вернемся за гэтую скураю. Зараз трэба ісці. Так, наша мета на шашы падняцца ажно да вежы азіральнай вось гэтай аглядальні, дзе б мы змаглі знайсці нажоўку. Ну і па ўсіх астатніх кропачках прабяжымся, калі дазволіць нам гульня. То і можа магчыма спальнік знойдзем. А потым пойдзем ажно на... Так, у бухце былі, потым шаша і... Боже, затока, мне падаецца, яна называецца гэтая мапа. Супраць ветру цяжка ісці. Man, I could eat anything. Пад спалою таксама ўсё цяжка. І халадно, і цяжка, блин. Ой, дзеўчына. Бляха, і нема кавы. Вельмі кепска, што нема кавы. Зато каля гары цяплей. Тэмпература не надта моцна ўніз паўзе. Так, нам прыйдзецца адпачываць. Я правільна разумею? Так, на прыступцы. Давай пакуль што вогнішча распалім, што тут. Чым яшчэ тут можна заняцца? Come on, little fire. Come on. Come on.
Так, 12. Ось так, добре. Розміщаємо гарбату. Цігете, цігете. Ні, давай цігете. Давай ось так. Паузі. Ой, дівчина вже спать хоче. Стомилася моцно. Давай, давай, паузі, родная, паузі. Снег нейкий пайшов, навошта ти тут? Ось так, давай. Full rest suit, I'm gonna faint. Где тут гэты олень? Забирай мясо. Пойдем у пячоры, зараз будем там адпачываць. Гатаваць сабе ежу. Ой, ледь ногами ворушить. А ось цікаво, там ёсць ложак нейкі. Там, мне здаецца, толькі ўнізе ложак. Дякую Богу, що у нас яшчэ надвор'е. I could eat anything. Бачите, сонце маецца, то бок мы без праблем з лінзою распалім сабе вогнішча. Калі спатрэбіцца, лишь все астатнія абставіны лайнішча просто. А, ну так, дарэчы, няма капелюшу, дасюль. Усё яшчэ ў кепцы. I can lay down and have a little sleep right here. Так, калі тут няма ложка, вось тут на гэтай вакансіі, ведаеце, што прыйдзецца зрабіць? Скінуць залішні груз і пайсці туды, на загадкавае возера, у вагончык спаць. Вуголь. Дзяўчына ўжо мерзне як малпа. На паўночным полюсе. Так, я бачу, яшчэ ляжыць у нас олень. Чекай, малая, зараз мы тут зберем усё. Яшчэ вось гэтае мясо залутаем сабе. Так, ідзем. Ложак. Ці тут это ёсць, ці то няма цябе тут. Штосьці падказвае, што няма. Троху ежи, троху дрова. Так, ложку нема.
ложку нема, але гэта не азначае, што мы гэта ўсё з сабой панясем. Сюды хадзім. Гэта скідаем. Вядома, гэта таксама скінем, пакуль мы будзем накіроўвацца. Так, туды. Што па ежы? Скідай сюды. Трус. Трус ёсць. Это все придется тут кинуть. Ось так. Штось яшчэ? Нічога. Гэта лутаць мы не будем, мы идем спать. А, чакай. Дрова. Абсолютно усе дрова трэба скинуть. Так, дарэчы, толькі 8 засталося у нас. Рагозам. Трэба мець на ўвазе гэтае. І спалак панарабіць сабе распальвачаў. Gotta warm up somehow. Так, сагрэемся. Ты галоўна ідзі. Не спыняйся. Дарэчы, памятаеце, на першых стрымах у мяне было тое, што знікаў нейкі лут. Вось ты ідзеш так, і звычайна галінка на зямлі ляжыць, і яна хоба знікла, акурат калі ты падыходзіш да яе. Во, гэты баг учора выправілі. Бо гэта было з усімі прадметамі, якія ляжалі на снезе, ці недзе вось так на падлозе. Ай, добра, ай, выдатна, слухайце, столькі бяросту я не чакаў тут. Так, супроць ветру. Вось цікава, каля гэтых вагончыкаў ці мяне сустрэне мой сябра, блахасты, ці не. Need something to eat. Дзяўчына змерзла амаль што. Спаць хоча. Так, ой, выдатная на дворе, выдатная. Давай-ка мы вось так для бяспекі ўсё ж такі, ведаеш. Вогнішча распалім зараз сабе і паходнікаў наробім. Пакуль на дворе дазваляем, на усялякі выпадак. Не-не-не, вуголь не чапай. Так, ось так. Добре вытягиваю, слухайте. Цудоўна. Не, гэта не вельмі. Апошні. Няблага павінна хапіць. Так, идем спать. Идем спать, так. Цудоўна, ложак ёсць, усё ёсць. Давай збіраем наши вось гэты інструменты, 20%.
Гэтае таксама збіраем. Так, пры гэтым пры ўсім давай што мы з'емо. Вось так. І мне падаецца, трэба ўсё ж такі вось гарбату выпіць. Каб ХП у нас аднавілася пабольш, правда? Ці варта тут пакідаць вось гэта? Хутчэй за ўсё так, няхай ляжыць тут. Так, і... Пакуль што, слухайце, у нас вечар, бачце? Было б няблага, калі б мы, давай так, гадзіну зробім, все ж таки пераначавалі тут. Трэба было ўзяць з сабой, дарэчы, мяса. Мы б зараз выйшлі. Так, на дворе дазваляе вось такі вечар раскласці вогнішча і прыгатаваць таго труса і тыя 2 кавалкі мяса, але ж. Так, няхай. Ну так, тут, менавіта тут філ трэба лягаць, бо інакш у нас нічога не атрымаецца, в сэнсе таго, што няма куды ісці пакуль што. Што, 2 гадзінкі будзеш вывучаць? О, цудоўна, усё. Гэта можна скідаць. Так, мы тым часам сабе зараз озіроўкі бахнем. По вады і лягаем на ўсю ноч. Можна было б, дарэчы, і там, у пячоры гэтай пераначаваць, але ж сабака няма спальніку. Гэта вельмі псуе ўсё. Так, чуеце гэты громкат? Бум-бум-бум. Штосьці адбываецца. Давай, лягай спаць. Так, мне патрэбная хвілінка. Я зараз падыду. О, дарэчы, выбачаюся. Філ там адвярнуў увагу, олдскул ты пісаў, я б заўважыў толькі зараз. Амерыкосы і еўросы ніхуя не нарошчваюць, у гэтым праблема. Найбольшы вытворцаў НАТО гэта Літва. Так, а да чаго гэта ў нас усё? Па вытворчасці? Крэсла, ложак, чакай, ложак.
Мы на 2 гадзіны, дарэчы, трэба легче. Пра вытворчасць чакай, штосьці забыўся ўжо. Олдскул, пра вытворчасць чаго ты казаў? Калі не складана, нагадай, калі ласачка. Так, все гэта з'елі. ПП аднавілі. Ранак прыйшоў, можна бегчы. Да пячоры мы павінны дабягаць. Бяскрыўдна. Літва найбольшы у Еўропе дронаў вытворца. Мне падаецца, у Еўропе найбольшая вытворчасць зараз гэта ва Ўкраіне павінна быць, не? Чакай, недзе нават лічбы нейкія чуў, што яны каля 200 дронаў у дзень могуць вырабляць. Ну, калі размова ідзе пра зараз. Ты канкрэтна пра НАТО, выбачаюся. Так, зараз зразумела, калі ты пра гэтае. Пра краіны, якія ўваходзяць у НАТО, то так. Еўропа ў гэтым выпадку, слухай, мы неяк з тобой таксама ўжо пра гэта размаўлялі, яны вельмі бюракратычныя. І, яны такія павольныя ў гэтым сэнсе, што проста уражвае бюракратыя гэтая. Наколькі яна бесчалавечная абсалютна. Ніякага разумення аб тым, што справа пільная ці штосьці падобнае, што трэба гэтыя працэсы усе іхныя абмяркоўвання і прыняцце рашэнняў скарачаць. Ну, крацей. Так. Добегаем же ж, правда, так, добегаем. Шкада. Але гэта ўжо другі раз, мне падаецца, у гісторыі чалавецтва, калі Еўропа з сваім падыходам, выбачаюся, наўпрост абсіраецца. Так, а у нас няма Сонейка. У нас няма Сонейка. Што гэта азначае? Гэта азначае толькі адное. Толькі тое... Чакай, о, в глыбіні. В глыбіні зараз мы адседзімся крыху. Так, Сонейка няма, значыцца, мы нічога не прыгатуем. Цёплая часціна, вось пячора яна тут. Скідаем гэтае тут. Няхай вось так будзе. Так, пакуль мы тут чакаем. Давайте зробім сабе бяросту. 3 ажно можам зрабіць выдатна. Так, мяркую, паколькі у нас цяпло не вырасла, значыцца +1, а чаму яна не граецца? Та ты жартуеш, малая, ну. Хаця б крыху падагрэлася. Што з надвор'ем? Сонейка ёсць ці не? Затое, бляха, толькі носа пакажа, што да адразу. Баба, ледзь не абмаражэнне. Ну, давай рэйшу. Пачакаем, пакуль у нас хаця б паўдні прайдзе. Бачыце, у нас пакуль што там сапраўды складаныя умовы. Так, штось яшчэ? Распалка трэба. Так, 3 палкі перапрацоўваюцца ў 6 распалак. Добра. Зараз з'емо штось яшчэ. Не, чыпсы на потым. Ну то хадзем. Дзе, няхай гэта ўсё сохне. А мы з гэтым хабарам пойдзем. Мяса няхай ляжыць. Чого не зрабіць з гэтым пакуль што. Надвор'е кепскае толькі.
Маецца на увазе, што і халоднае, і снег пайшоў. Каб у завіруху не трапіць. Damn, I'm freezing. Вось, а бегучае на дворе, дарэчы, такое, што паходнік дапамог бы, але ж не даем рады распаліць сабе. А запалку я губляць не хачу. Запалки трэба берагчы. Так, мне Польша хуценька замовіла 180 танкаў на 33 мільёны кожны. Гэта не пра гэта зусім размова. Маецца на ўвазе працэсы, разумееш? То бок, калі ў цябе ёсць механізмы прыняцця нейкіх рашэнняў, напрыклад, вось зараз, як ты падзначыў, што па набыцці танкаў, то бок гэтыя працэсы, яны ўжо маюцца. Яны абкатаныя, так бы мовіць, і абмяркоўваюцца рэгулярна. Гэта ж ўсё ж такі рэгулярная армія, частка, правда, танкавыя войскі. З гэтым усім яны ў кожнага дыпламата ці чыноўніка нейкага на слуху. Яны з гэтым усім працуюць, усё пра гэта ведаюць, часам паскараюць. А я кажу пра перабудову ў тым сэнсе, што ёсць досвед Украіны пра вядзенні вайны, па тым, як вядзецца вайна з боку Расіі, напрыклад, каб змяняць гэтыя грунтоўныя працэсы, якія вось... Як гэта называецца, слухайце, устаў, правда? Статут военны, правда, вось гэта там же ж. А яны ўсё, што могуць на дадзены момант, гэта як старыя пердалы. Ну, мы танкаў закупім больш. Украіне дапаможам менш, сабе закупім больш. Вось я пра гэта кажу, калі што. Так, тут у нас яшчэ можа быць трохі кары. 180 танкаў, гэта нічога, хаця б 20-25. Та хз, шчыра кажучы, я тут ніяк не падкажу, так ці гэта, ці не. Гэта, ведаеш, каб я быў у гэтым... у CIT працаваў хаця б, ці ў діпстейте, то можа быць штосьці падобнае ведаў бы, падказаў бы, так. Колькі там патрэбна, ці не патрэбна. Бляха, ну вось столькі хп згубілі, пакуль мы сюды дайшлі. Халера вас бярэ. Пячора просто недарэчная. Плюс 4. О. Ну хаця б так. Трэба скінуць вось гэтае, яно не патрэбнае. Так. Зараз мы сабе вось так паправім здароўе, я спадзяюся. Дзе яно? Вось тут жа ж яно бяроста. Плюс 4, ну, ты расцеш там? Ой, вельмі марудна яно расце. Так, распалка павязкі, ўсё гэта не трэба. 1.27, слухайце, нам вады трэба. Я нешта ў пячору тую заходзіў, але ж што не так, рызыка ёсць. Не, трэба ісці нават пры такіх умовах трэба ісці. Нема магчымасці. Так, на гэтых трусаў не губляем час, просто бяжым адсюль. Так, дзяўчына, так. Fucking freezing.
Так, гэта паказвае, што бюракраты насамрэч не так шмат, але разуменне таго, што патрэбна таксама 0. Я лічу троху інакш, олдскул, я лічу менавіта, што бюракратыя адказвае за тое, што за разуменне, вось тое, што ты называеш разуменнем. Блядь, ветер уздымаецца. Damn it. So hungry. Таму што менавіта з людзей, якія займаюцца бюракратыяй, кіраваннем усіх гэтых працэсаў, эфектыўныя менеджеры так званыя, вось менавіта яны і не разумеюць, што патрэбна насамрэч. Менавіта яны не разумеюць, што трэба запытацца ва ўкраіне, як трэба зараз рабіць, што рабіць і гэтак далей. Таму што Украіна ў сваю чаргу, яна патрабуе ад іх большай увагі, яна патрабуе ад іх большага уплыву. Ну і дапамогі, вядома, калі так коротка. Блядь. Выбачаюся, тут такое надвор'е лайновае. Всё хп згубім, пакуль мы дойдзем да гэтай шашы. Как цябе, блін. Праз гэты чароўны масток. Так, тут направо. Так, добре пам'ятаю. З правого боку. Потым з левага. Так, давай хутчэй да тоннелю гэтага. Уже амаль што 40% хп засталося толькі. Давай падбяжым, ці што. Ой, надвор'е кепскае якое. Так. Что? Минус 6. Минус 6, бля. Так, ну я не распалю вогнище. Можна було, калі відомо, калі б нават было проста ветер, але галоўнае, каб было яснае неба. І распаліць сабе вогнище, сагрэцца крыху, зэканоміўшы хпшкі. Але не. Бежим, бо траціна амаль што засталася. Ой-ой-ой. Мне кажется, тут можно было сверху вниз спуститься, не, правда? Было такое. Давай, девчина. Ідем. Ну, трохи менш за траціну засталося, блядь.
Не шанцуе. Не шанцуе. Давай, вагончик. Так, треба зробити пов'язок собі ще. Угу. Ну і відомо, зробити собі гарбати з шипшини. Усё, греемся. Хилимся. Это таблетка непотребная. Так. Спальнику не буде. Та нічого страшного. Так. Що у нас, до речі? Ризика єсть. Ризика єсть. Вип'ємо гарбати. Ляжем спать. О, видатно. Так, трошки відхилялися. Що по надворі, скажеш нам? Можемо йти. То пішли. Так, знову нагадаю, там у нас ось у тим накерунку є вежа назіральна, нам туди треба. У першу чергу, каб ведаць, ці треба будзе ісці далей углыб. Углыб на наступную локацию. Магчыма так, слухайте, придется все равно ісці туды, тому что там горн, треба будзе толькі молот знайсці. Ой, температура паўзе, не только паўзе, она ляціць униз. Трэба да гэтых хацінак дайсці рыбакоў. Якія тут на ўзбярэжжы былі. Так, ось і наша ша ўжо. Трэба з'есці, каб хп наше росло пад уздзеяннем гэтага гарбаткі нашай бярозавай. Так, бачиш, ось там уже знайшлі таксама гэтыя вагончыкі. Ось так, паспелі. ХП не згубілі, гэта добра. Драўляная скрыня пустая, все пусто. Позировочка продастся. Але все пусто, капца просто.
Нічога няма ў гэтых вагончыках. Так, такім чынам, што мы робім зараз? У нас кніжкі ж няма? На чытанне няма. Металабрухту трохі ёсць, так. Гэта мы потым скарыстаем, калі што. 2 гарбаткі гэта мала. Нам трэба запарваць трэба. Угу. Хадзі сюды павязку. Рабі. Давай яшчэ раз. Так, у нас абязбола няма, правда? Нема. Нам бы дабегчы далей, да наступных хацінак. Не дабежым. Трэба, каб цалкам аднавіла сваю тэмпературу. Ось так зробім пакуль што. Лягай, будзем спаць, што яшчэ рабіць. Цудоўна. Пакажы, што там за надвор'е ў нас. Тое самае. Ну, ужо лепш, чым нічога, шчыра кажучы. Бывае горш. Так, мы можам зайсці вось сюды. Так. Шкада толькі, што прыйдзецца скарыстацца ліхтаром. Ну, але гэта хутка, печара невялікая. А гэта быў свінец, выбачаюся. Пусто. Так, ще банка газіровки. Ну, 2. Так, это пусты був, звичайно. Подалося. Так, ось і все. Чего не пропустили, только соль, правда? Можно, до речі, згасити. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, все, позбирали. Чекай, там скрині я бачу силуети, але не бачу. Не бачу, де тут у який бок вийти. А тут бігли туди. Во.
Усё, што нам не трэба, скідаем, а не трэба нам соль. Ух, халера. Вось так, там была, я памятаю, свінец. Так, так. Все, нам гэта не трэба. Все, хадзем адсюль. Наступны прыпынак. Оу. Выдатна. Пойди сюда. Аймбек вожак, віташки, мітингаваў. Як усё прайшло? Зноўку ўсё ў Come on, лайне, little fire. усё гарыць, а піем падкідвае дроў. Ці ўсё па-іншаму, усё выдатна, і ты атрымаеш прэмію за травень месяц. М? Так, нам трэба паходніку, у меня там 5 было, правда ж? Ось так, зробім сабе 10. Гэта быў унутраны з нагоды навучання калегі. Knowledge sharing, так званым, у тебе быў. О, дарэчы, можа ўзяць. Гарбатку поставить. Угу. Ой, боже. Які лайновый походник. Цяжкавы смак твае навучанні ўсе сілы. А мне яшчэ і да 5 працаваць. Так. І я не зразумеў, гэта як, то бок ты яе навучаеш што? Будаш смактаць? Калі яна высмоктвае з цябе ўсе сілы, ці ты просто так? Ай-яй-яй-яй-яй. Чым вы там займаецеся, божик, а? Гэта што за курсы? Так, пі гарбата малая. Поглядите на яго, что? Я штосьці не так сказал? Айкойл, вітаночки. Зараз, хвилиночку, почекай. О, пойдем. Так, Айкойл, дед, чаму цяпер я уже не могу купляць гульки у украінскім стиме? А ты, я так разумею, геаграфічна знаходзішся не ва ўкраіне, хутчэй за ўсё так. Калі прыкрылі лавачку гэта... Я насамрэч не ведаю, чаму так адбываецца. Беларусаў... А вось тут ты правы, так. На жаль, працэсы гэтыя ідуць бесперапынна. На жаль, гэтыя працэсы ідуць бесперапынна, таму трэба трохі ускладняць звычайна свае паводзіны. Маецца на ўвазе выкарыстоўваць больш якасны VPN, каб ты знаходзіўся ва ўкраіне, наколькі я ведаю, у людзей, якія куплялі вось з Беларусі, іх прымусілі, па сутнасці, нават мець і замежную картку, і айпішнік свой мець замежны, і як гэта... Падчас гульні нават, я ведаю, што не адзінкавыя нейкія гульні нават адсочваюць гэты момант. Так, да возьми ты яе, боже. Каб не знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі. На жаль, так. І гэта, па сутнасці, яшчэ не канец. Наколькі я ведаю, гэта вельмі засмучвае. Тое, што толькі ўсё будуць ускладняць. Давай так. Ускладняць жыццё беларусам. На жаль. Бо, на мой погляд, гэта хутчэй будзе... Выглядае гэта такім чынам, што тупа Беларусь кідаюць пад Расію. Тыпу, усе стаміліся бюрократычныя схемы гэтыя змагацца. І наўпрост успрымаюць наш рух як белы шум нейкі.
Нешта там ёсць у галовах іх, вядома, нешта застаецца, все роўна тое, што робіцца, яно не робіцца абы як, яно робіцца якасна. Але тым не менш, значна прасцей проста задаволіць расейцаў тым, што яны адгрызуць кавалак Беларусі замест Украіны. Крацей плаціце грошы, вось і ўсё. Ну так. Гэта ведаеш, як з вожык мне нагадвае гэтая сітуацыя, як было з машынамі. Калі праз мяжу ганялі, то бок спачатку ўсё было даволі проста, заплаціў там гэтыя пошліны і праехаў, а потым пачаліся нормы, потым пачаліся гэтыя налогі, дадатковыя падаткі. Нам на гэтую сцежку трэба ісці, але спачатку мы зойдзем на гараж. Вось, і ўсё такім чынам. І зараз, на сённяшні дзень, нават праз Узбекістан, праз гэтыя бляхі Казахстан ужо не пракатвае. Разумееш, то бок вязуць там праз Турэччыну, Саудаўскую Аравію, праз што заўгодна. Як толькі людзі гэтыя не ўхіляюцца ад санкцыяў. Ну, курва, стаі, чакай мяне, правда ж? Мне сюды трэба. Так, мы з сябрам якраз збіраліся ганяць машыны праз мяжу. О, не, слухаю, вось на гэты конт я табе так скажу, што можаш калі-небудзь просто звязацца з маёй жонкаю у Інстаграме. Яна ж акурат такі займаецца афармленнем гэтых мытневых дакументаў. Яна табе распавядзе, як гэта. Это просто там пиздец, вось я па-іншаму не скажу. Там пиздец, лепш не займацца. Бо найперш, гэта вельмі важна разумець, што на сённяшні дзень, з таго, што я ведаю, давайте так, гэта тое, што калі ў цябе няма пакупніка, нават не бярыся. То бок, калі ў цябе ёсць замоўнік на машыну адпаведную, калі ён гатовы плаціць і гатовы пакрываць рызыку, гэта вельмі важна, рызыку. А ты павінен давесці яму, што рызыка можа скласці 100% ад кошту аўтамабіля. Толькі ў гэтым выпадку бярыся за гэтую справу, інакш не. Той час, калі можна было прывезці машыну без заказа, ён мінуў. Так, здесь і гэтае, как бы перасло. Бо у нас нават 50% нема дасюль. О, добра, павязка. Не сёння, тады раней. У тлустыя часы, ну, пытанняў няма тады, да. Тады было варта. Гэтым было варта займацца, таму што людзі ёсць у тлустыя часы, якія нават пачалі свой бізнес. Вось зараз распавяду гісторыю поспеху. Чалавек усё жыццё вучыўся так-сяк, вядома. Не ягоная гэтая справа была, але ён быў рухлівы такі, вельмі жвавы чалавек. Вось, і у свой час, так здараецца ў жыцці, выбачаюся за такі чорны гумар, але памерла ягоная бабуля. Вось, пакінула яму двухпакаёўку. Ну, такую, вельмі танную, разумееце, як бабушатнік, звычайна клічуць іх. Вось, і замест таго, каб хлопча гэты сабе меў прытулак нейкі, ён узяў гэтую кватэру, прадаў, і на гэтыя грошы набыў машыну. Набыў сабе машыны і пачаў ганяць. Шчыра кажучы, вядома, што ягоныя бацькі яго падтрымалі, ці то моўчкі прынялі гэтае як ёсць, ці то дапамаглі з гэтым, таму што верылі ў ягоныя мажлівасці. Магчыма, ён у сваім жыцці нічога іншага не разумеў і не ўмеў, таму яны пагадзіліся на гэтае. Вось. Але на бягучы момант чалавек мае ў актыве больш за $1 мільён. То бок ён можа прывезці машыну коштам больш за $1 мільён. Вось такія справы.
І, дарэчы, гэтаму хлопчуку насамрэч яшчэ, мабыць, няма 30 гадоў. Але нават з ягонымі магчымасцямі, падкрэсліваю, на сённяшні дзень нават і ён не бярэцца за машыны, якія не маюць пакупніка. То бок ён вязе толькі тады, калі... Так, я ўсё паглядзеў тут. Толькі тады, калі ёсць пакупнік. Па-іншаму ніяк. Так, ведаеце што? Вось я сюды скіну зараз все, што мы знайшлі. Гэта не, вось гэта так. Гэта мы з сабой возьмем, гэта скідаем. Ліхтар, вось ліхтар. 100%. Яго разабраць, дарэчы. Все, ходім. Нам на вежу, там на вежу будзем разбірацца, што да чаго. Дарэчы, газіроўку не ўзяў, вось дурень. Так, не ўсе яе грошы зарабляць, што гэта... Так, і нават лутаць з гэтай машыны не буду. Нам трэба наверх, туды. Не паспееш ты грошы зарабляць? Ты гэта маеш на ўвазе? Так, ужо ўсё замарочыла, пайду лепш на пірацкія гулкі перайдзеш. Ну, прыйдзецца так, насамрэч. А ты ведаеш, дарэчы, Айкаіл, які прыкол адбыўся не так даўно? Хтосьці малы да мяне падышоў, старэйшы, і кажа, спампуй мне, калі ласачка, вось гэтай гульню. Яна, курва, бля, ебаная, стоіць там 340, ці колькі там злотых гэтых, так, 100 баксаў, карацей. Я, бляха, хлопча, ну, як бы ты гуляў яе, ты ведаеш, што гэта добрая гульня, ці так, просто падышоў, спампуй. Вось, ён кажа, не гуляў, але вельмі цікава, бо глядзеў нейкі там промо-ролік. Хтосьці гуляўся там за ягоных стрымераў. Вось, і я такі, а давай-ка я табе з торрентаў спампую спачатку. Вось, ты пагуляешся, паглядзіш, спадабаецца? Пытанняў няма, набуду. І што ты думаеш, я палез на рутрекер, на якім усё жыццё быў. А рутрекер кажа, ідзі нахуй, ты з Польшчы, я табе нічога не дам. Як табе? Я троху ачмурэў, калі гэта я ўбачыў. У сэнсе, як гэта? Вось так, гэта торрент адмовіўся працаваць з-за таго, што ён ідзе неяк там праз Расею. Вось, і па сутнасці рутрекер блакуе трафік, які ідзе сюды. Каб нічога немагчыма было пампаваць за дапамогай рутрекеру адсюль з заходняй Европы. Я браць не буду, а гэта мы возьмем. Можа, трэба было паразбірацца яшчэ ў гэтым, але я так і не знайшоў тады магчымасці, як можна запусціць хоць нейкі торрент. Торрент, каб ён пачаў працаваць. Так, тут нам даволі небяспечна ісці. Таму што, сука, тут падымацца, бачыце, ветер, і нам у твар ветер. Я памятаю, што быў гэты шлях неяк налева, сука. Усё стало удвая небяспечней.
Так, хвіліначку, я пракантралюю гэты момант лепш. Каб не той, каб не заблукаць, а каб зразумець, дзе мы знаходзімся. Ага, тут мы маглі падняцца, таму што ёсць... так, все правильно ідзем. І там будзе паварот налево. Sure, I can carry Тут much кепска ў тым сэнсе, што можа быць і мядзведзь, і волк. Вось як. А з-за таго, што нам паходнік задула, то ўсё ў лайне. Рутрэкер.орг мае працаваць. Ну, карацей, у такім выпадку, калі вы кажаце, гэта трэба паглядзець на лады майго трекера, бо я там нічога не змяняў, але раптам перастаў працаваць менавіта. Менавіта так. Чакайце. Ці я добра разумею, што тут тупік? Бо выглядае як тупік. Так, лепш сидзі адсюль. I think my stomach is eating itself. Дзяўчына, пакуль ногі цэлыя. Так, бачу гэты будынак, каля якога звычайна мядзведзь вошкаецца. It's dusk, so I can't be far behind. Так, штосьці я не разумею, мне такое адчуванне, нібы я не туды пайшоў. Так, дзе вагончык, вагончык? Пакажы мне вагончык. Шаша. Так. Мы адсюль падняліся. Уф. Уф. Вагончык. Все, я зразумеў, я не туды пайшоў. Не туды пайшоў. Как тебе трасца, голова два уха. Не туды паглядзеў, не на той кавалак мапы і ўсё. Трэба будзе скідаць шмат чаго, бо у нас перагруз, трэба падымацца будзе па тросе. Боже, хнаці, хопіць мне стаміны. Ё альтэрнатыва NNM Club. Ну, добра, калі што там пагляжу можа. З улікам усяго, я ж, колькі гэта было, ўжо мінула, мабыць, год. Але апошні раз я спрабаваў на рутрекеры знайсці гэтае. Бля. А можа ведаеце, як лепш? Мы ў вагончыку пераначуем. Ага. Стаміны няма, таму няма чаго лезці. Вагончык бяспечны. Так. Адкуль у мяне грошы на гульню за 70 баксаў, для мяне гэта вельмі дорага. Разумею. Так, давай, родны. Трэба падбегчы.
А потым раніцаю прачнемся, папаўзем. І стаміна будзе, ўсё астатняе будзе, бо зараз занадта рызыкоўна. This pack is getting kind of heavy. Так, дзе гэты ложак? Вось тут ложак. Тым больш, што тут ложак ёсць. Давай паяму. Поп'ем. 19%. Я не атрушуся, спадзяюся. Так, усё. Што у нас? Кніжка ёсць нейкая? Мабыць, была. Але я не ўпэўнены, што нам гадзінку дазволіць. О, дарэчы. 1,15 кілаграмаў. 1,30. Дзе не сабраць? Металлом і паліва. 1 гадзіну. Цудоўна, падыходзіць. I need to find food. Ось так. Цудоўна. Так, сюды заправіць. Каб не цягаць з сабой паліва. Так. Масло з сабой. Навошта я цягаю масло? Трэба было пакінуць. Алею, выбачаюся. Алею, ну. Ежа ёсць. Лекі, што па леках. Трэба запарыць. 8. Навошта яно мне ўсё гэтае? Ой, блядь, што я за дурань? Якую халеру я так раблю? Так. Лягаем. Да колькі? На 9, давай, чаму не? Паўночнае ззянне пачалося. Павінна праспаць усё ззянне. Не? З так газіроўкай зараз пад'яму трошкі. Так, камп'ютера няма? Каб паглядзець нейкія старыя сведкі. Так, сюды. О, уже 12 гадзіна. Паглядзім, што мы яшчэ тут можам зрабіць. Дарэчы, амаль што ранак. Гэта добра. Лягаем. Спаць будзеш? Спадзяюся, што паспіць хаця б крыху. Так. Усё, выспалася. Трэба пачакаць 2 гадзіны. О, сонейка устала. Можна Man, I ісці. could eat anything. І штосьці я там чую грукат. Так. На дворе кажа, ідзі нахер. Need this gear. Так і ёсць. Вось табе адказ. Дарэчы, трэба скінуць ножа. Ну, на дворе такая. Такое сабе. А што тут у нас? Давай сюды, зараз будзем тканіну здабываць сабе. Куды ты, Рамон, што ты робіш? Каб была нейкая печ, то можна было б хаця б гарбаты сабе напарыць вады і гарбаты. А так. Што можна парамантаваць? По стану 72 шкарпеты. Так, насамрэч, цешыць мяне тое, што ў нас ХП даволі шмат, больш за палову. На жаль, пакуль што не фул, але добра і так. Давай, будзем рамантавацца. I'm not sure I can carry much more. Шытво сваё паднімаць. Ось, наборчык ужо
Один скористали. Новые джинсы. Добро. Штось есть? I need Есть. something to eat. Покуль что не. Давай так. Так. Что это? Легкая куртка у нас. 0,8. Давай отремонтуемся. Ну что? Легче, может, стало хотя бы, не? Боже. Хотя бы так сховаться, може постоять на звонку. Да, полдни уже заметает тут. Такое себе, такое. Старый спальный мешок можно только раздерти ножом. Правда, секирою не раздерти. Бляха, замкнули нас тут. And this pack is Нічого не зробіть. Нічого не зробіть, апроч того, як валяться на канапі. Все ще дьмує там. Так? Where can I find something to eat? Слухайте, про гэта ўсё. У мяне надвага. Треба поглядзець, што мы можам скінуць. Давайте так. Сюды хадзі. Вядома, палкі. Давай усе скідаем. 28. Давай усё скідаем гэтае. О, яшчэ што, бачыце? Можна сабе паднесці. Ну, гэта трэба скінуць, дарэчы, няма чого з сабою таскаць. Паходнікаў шмат, але яны карысныя. Гэтыя можна 2 скінуць. Так, гэта лепш вось сюды. У шуфлядку пакласці. Дзе яно? Ось так. Што па вазе? 24 у нас уже так. Ага. Гэта добра. Гэта добра, гэта добра. Трохі ежы, трохі распальвачаў. Канцавік. Ну што? Стамілася, выдатна. Стамілася дзьмуць, а нам трэба ісці. Не забыцца толькі потым забраць усе свае рэчы адсюль. Надто ўжо карысныя рэчы, разумееце. Даволі высока. Даволі высока. Пытанняў няма. Вось, калі казаць пра мяне, я б нават не палез бы. Я апошні раз у сваім жыцці лазіў, калі яшчэ ў школу хадзіў. Па тросах. Усё, мне падаецца, нават ва ўніверсітэце ўжо не давялося. Зараз медведь такі, hello, motherfucker. Як справа? Не, ён павінен быў застацца ўнізе, калі што. Я пра медведя. Але калі ён тут, я памыліўся, як заўсёды. Ага, хо-хо. Нас чакаюць прыгоды. Так, где вежа?
Дзе вежа, я кажу? Выбачаюся, трэба на мапу паглядзець. Так, вось я падняўся. Усё. Я знайшоў вежу. Так, назад будзем ісці, трэба абавязкова паўзці па тросе, бо інакш мы не забером нашых рэчаў і нам прыйдзецца бегчы нейкім чынам ад медведя. Бо ён там унізе. Ідзем. Так. Кепска, ведаеце што? Кепска, што надвор'я няма. Мы сабе вады не прыгатуем, бо ў нас заставаўся, мне падаецца, літр усяго вады. Усяго. А літр гэта што? Правільна, гэта толькі каб па вуснах сабе памазаць, а не папіць. Што, складанае жыццё, дзяўчына, правда? А хто ж цябе прасіў сюды ехаць? Вось 100%. Яна калі брала сюды пуцёўку гэтую турыстычную. Блакіт з'яўляецца на небе. Дзякуй. З'яўляецца блакіт. Зараз будзе вогнішча. Правда ж? Мне падаецца, мінулы раз мы ўжо распалвалі у такім стане. Вось каб яшчэ аленя знайсці, ды мяса паесці. Гэта было б цудоўна. Вось яна наша мэта, вось. Вы хтосьці знізу там чуеце? Шыпшыны сабе напарыць, вады напарыць. Ой, што нас чакае? Так, тут нема тросу. Давай, родны, давай, мой шаноўненькі, давай вось так, з палачкаю. Зараз мы паходнік сабе зробім, занесем наверх. А я дров не збіраў. А я мала дров сабраў. Вось і на што. Мы з братам, калі малымі былі, то палявалі на папяроскі. Палілі бабулінымі акулярамі папяросы. Гіцлі малыя. Каб ніхто не здагадаўся праз тое, што запалкі знікаюць. Капец. Не, мы малымі былі, мы запалкі бралі. Мы хадзілі там па лесах, ці кудысьці там за гаражы, калі пра горад была размова. Але распаліць вогнішча ніколі не было такой вялікай праблемы. Колькі мы гэтых акумулятараў пераплавілі на вогнішчах, Так, палку давай. Ходим наверх. Ну што, ножовку знойдзем, не? Будзе ножовка? Давай, дай ножовку. Яно нават троса не дало. Ну, его поглядзіце. Так, трос ёсць вось тут. Кніжка нават нейкая ёсць. Дзеці ў сраку, ну шчыра, ну. Што ты тут мне напісаў? Та ні халеры не зразумела, ўсё не па-нашаму.
Так, давай, распаливай. Распаливай, распаливай, распаливай. Я памятаю, мы калі ў гародні ўжо жылі, то ходили у эту военную частку. Там были, короче, закинутые бараки усялякие. Вось. Ну, типу з цеглы яны зроблені. Я не ведаю, ці калісь на вулі працавалі, ну просто белые были. Ні вакон, нічога не было. Смецця вадой, вядома, шмат. Вось. І мы туды ходили, бо у военной частцы можна было спиздить аккумулятор ад зіла нейкага. Калі хто не ведае, там такая скрыня. Ну, памерам, я куфар лічы. Мне походник хутка скончыцца. Ты падпаліваць будзеш ці не, дзеўчына? Вось. І карацей, колькі там было? 6. Там было 6 звычайных аккумулятараў, вось, аўтамабільных. То мы, калі такую скрыню знаходзілі, разбівалі, у нас потым атрымлівалася, ну, прыблізна на пару тыдняў сыравіны, каб рабіць сабе з гэтага свінца ўсё, што заўгодна. Та не. Так, давай ваду. Давай спачатку ваду. Колькі у нас? Тут 1 гадзіна, 50 хвілінаў. Добра, мы сабе яшчэ напарым. Троху гэтых гарбатак, бо у нас бейсболу нема. Так, тут не по вазе, тут да я трэба, правда ж? І все, по 30%. Выдатна. 1 гадзіна, ходім. Зачепим куфр божих на трос. Повернемся сюда. Это свинец плавили, так, плавили. Да ты что, а где ты брал груз на воду? Вы ж на рыбалку, я сподіваюся, ходили вудить рыбу, правда ж? Что, вы купляли свинцовые гэтые кульки маленькие, каб чапляць под крючок? Над крючком, выбачаюся. 5 хвилинов на расплавление, так. Что мы можем додать? Давай, дикая кухня, давай. Сюда. Факелы все потребные, додамо гэтые. Валера, мы тут не перетрываем. Все, что я вам скажу. Мы тут не перетрываем, бом. Пусто там все, пусто. Тут нічога нема. Абсолютно нічога. Вы сведаеце? Часам кажуть, што нічога нема, але ўсё ж таки ёсць. А тут сапраўды нічога нема. Ложак. Что у нас? Так, у нас тут по надвор'ям. Треба ісці назад на базу. Что у нас мається? До закипання 23 хвилини. Подається 25 хвилин, каб замаляватися. Ось так. А я медь здавав, правда, раз невигодно. А ми так само займалися. Слухайте, зараз пойде історія. Не поверите. Каратей. 2.12, бля. А я хотел гарбаты по... Давай ще гадзіна. Пойдем дровы збирать. Вось. Гэта ўжо было ў старэйшай школе. Калі што. Ты кажаш, медь ты здаваў. Я ніколі не здаваў. Мова будзе гаворкай весціся не пра мяне. Але ў маёй школе быў у мяне сябра такі. Добры. Ён як чалавек вельмі добры. Але па гэтых па сваіх, так бы мовіць, перакананнях. Так, па паводзінах штосьці нагадваў АУЕ. То бок, логіка вельмі простая. З
скраў у дзяржавы малайчына, скраў у чалавека грэшнік. Вось, як вы разумееце, чалавек даволі шмат займаўся тым, што паляпшаў сваё жыццё, узровень свайго жыцця за кошт дзяржавы. Вось, на постсавецкай прасторы, разумееце, было шмат ж заводаў, якія нікому не былі патрэбныя. А яшчэ больш было кацельных. І вы думаеце, мабыць, а што ж там у кацельных можа быць? Я вам скажу, што там пиздец, колькі чаго ёсць. Про ўсё гэта мне распавёў мой сябра. Вось, які з гэтых кацельных выцягаў абсталяванне, вось, якой ціск і тэмпературу меры, бо у гэтых штуках, прыборах, у іх там ёсць пружынка маленечка. Пружинка палладиевая. Калі хто з вас не ведае, што такое палладий, то калі ласачка загугліце. Вось за год мой сябра мог назбіраць палладию. Давайте так пакуль што. Палладию кілаграм. Адна пружыначка гэта так. Яна важыць, ну там сапраўды ж, ну, менш грама. Вось, уявіце, колькі ён абносіў абсталяванне з гэтых заводаў. Гэта, вядома, трэш. Гэта проста... Ён проста быў прафесіяналам. Ён абсталяванне ведаў усё. Дзе што ляжыць, дзе якое браць, дзе не браць. Вось, што колькі каштую, бо часам выкарыстоўваліся ж паўправадніковыя такія рэчы. Хутка вечар. Ежа у нас ёсць, можна пераначаваць, але не хацелася, шчыра кажучы. Так. Я пайшоў усё ж такі начаваць на заправку, на паліўную станцыю. Каб разумелі, то бок нажоўкі няма. Вывучаюся, я зараз пагляджу, што ўвогуле тут яшчэ можна шукаць па гэтых выспах. Калі мы пойдзем так, тут будзе нічога. Тут па выспах нічога, тут толькі зброя можа быць, а гэта азначае, што нам адсюль трэба цікаць. І нам трэба будзе ісці у зону, у пустку. У пустку. Нам трэба спускацца, мы ўсё роўно праходзім праз гэтую, якія маць, паліўную станцыю. Вось, і пойдзем у пустку. Ваўкі тут ёсць, будзем спадзявацца толькі, што мы іх мінем неяк. Ну, звычайна гэтая справа працуе. Так, ўсё, пойдзем у пустку. Тут няма чого казаць. Вось, адпаведна. Давай яшчэ прыгатуем. Колькі ў нас засталося гэтай гарбаты? 3 кубкі можам зрабіць, і гэтых 4. Давай вось так, вып'ем. 16 хвілін, усё, ідзем адсюль. Опс, чакай, што ж гэта я? Бязглуздая галава моя. Вось так. Стоп. Ой, зараз усё зрабілі дарэчна. Вось, і карацей, ён збіраў такіх рэчаў вельмі шмат. Я памятаю, неяк ён нават паехаў недзе у тыпу Волошина. Вось, ну карацей, горад такі невялічкі зусім. Вось. І там, карацей, быў ахоўнік нават на гэтым заводзе. Ён там пастаяў, патрындзеў.
Вось, кажа, тыпу, а што з заводам? Ну, ён кажа, вось там усё закінутае, тыпу, адзін цэх там працаваў, неяк калечаны такі быў. Вось, і той кажа, ну, у такім выпадку, слухай, давай так, у мяне часу няшмат, а ты мне можаш дапамагчы паказаць, дзе што. Вось, стаіць з абсталяваннем. Вось, ну, я табе там на 2 бутэлькі дам. Што вы думаеце? Гэта ахоўнік, яму экскурсію правёў на заводзе. Толькі не кажы, што мне зараз задзьмуеш паходніка. Карацей, ён за 2 бутэлькі яму паказаў, той накруціў сабе рэчаў, якія яму былі патрэбныя. Вось. Ну, я памятаю, ён задаволены быў, таму што гэтая паездка яму прынесла каля $500. Уявіце сабе, на той момант, у 90-е, зарплата была 130 хіба што. Ну, калісьці 80-70 нават было. Или памятаю, той час бацькі зараблялі прыблізна $130. А вось шкаляр паехаў у нейкую вілейку, на $500 сабе накруціў абсталяванне. Вось, а памятаеш яшчэ, як распавядаў? Ну, як распавядаў, гэта ўжо было, калі мы з ім моцна вельмі блізка сябравалі. Вось, і ён, карацей, паўгады прыблізна, ці 4 месяцы, вось, збіраў усё гэтае, вось так, па дробязных такіх вось рэчах, дзе нейкі паўправаднік каштоўны, дзе ёсць гэты паладзіць і золата, і срэбра таксама там каціруецца. І ён пайшоў здаваць. У яго быў пакуначак такі, слухайце, на кілаграмы 3, ён казаў. Усяго, то бок было там абсалютна ўсяго, і паладзію, і ўсё такое. Вось, і, карацей, дамовіўся, калі былі ў горадні, ведаеце, у нас там чыгуначны вакзал ёсць, ён дамовіўся з чэлікам, які скупаць будзе, што сустрэнуцца там. Бо ўсё ж гэта незаконна, калі што, калі хто не ведае. Вось, і прыязджае чэл, вось, і ён з ім размаўляе і зразумець не можа. Чэл нібы мент, разумееце? І ён такі, уже калі падазронасць гэтая вось маецца, ён яму прамое пытанне задаў, тыпу, ты мент хто? І он кажа, тебе якая розніца? Ну, ты мент или ці не мент? Ты давай тое, што прынес, і не хвалюйся. Просто ўзяў, дастаў вагу, паставіў на багажнік. Уявіце сабе, люднае месца. На чыгунцы заўсёды ёсць менты. А вось, а гэты ўвогуле нейкі бессмяротны чэл быў. Паставіў на багажнік гэтую вагу, яны ўзважылі ўсё. І золата, і срэбра, і паладзі, і ўсё астатняе. Вось, той яму аддаў больш за 5000, наколькі я памятаю, там 6200 ці колькі $, за гэта ўсё. Я памятаю, як ён распавядаў, у яго аж ногі падкасіліся, калі гэта ўсё адбылося. Што, блядь? У мяне на шляху медведь. Ты што тут забыўся? Ты там павінен быць. Курва пухнатая. Ой, придется обходить его. Так, нам придется вниз туды падать. Ну, як мы ўпершыню ішлі. А яшчэ столькі грошай, а яшчэ пад усё гэтым зусім, карацей, гэты мужик просто ўзяў гэты пакунак, потым кінуў сабе на сядзенне просто, на крэсла ў машыне. Вось, ён такі піпец, ён просто не палоханы. Ну, ён так у той час думаў. А ў гэтага ў кішэні больш за 6000, то бок разумееце, што гэта не малыя грошы. Бляха, ён просто паклікаў адразу брата свайго, каб той, старэйшага брата, каб той яму насустрач ішоў. Ну, карацей, добра быць багатым. Так, ёбнуўся ад стрэсу. Так, ён сапраўды ледзь не прытомнасць не згубіў. Настолькі страшна яму было. Але тая смеласць, якая была ў гэтага чаліка, якую ён здаваў гэта ўсё, яго проста ўразіла яшчэ больш.
Вось, ну, напэўна, гэта быў хтосьці з ментоў, усё роўна, хто займаецца, хто ведае пра што. Ідзе гаворка, то бок, о, ваўчына там ходзіць. То бок яны гэтыя рэчы проста прыкрывалі ўсе. Ох, каб толькі не задзьмула побач з гэтай вось зграяю. О! Блядь, мы забыліся на ўсё, што я там пакінуў. Я захутка спусціўся, я забыўся пра... Ой, бля... The sun is setting. It's gonna get a lot colder Дзе soon. вось яна, гараж гэты. Так, все, мы на месцы. Але я забыўся зайсці ў вагончык, забраць усе нашыя пажыткі. Твою мать. Трэба будзе вярнуцца? Пытанняў няма, трэба будзе вяртацца туды. Так, дровы ўсе там засталіся. Нам цёпла. Трэба лягаць спаць, мне падаецца. Так, трэба лягаць спаць. Ісці туды за... лутам. Так, і потым ужо ісці на... гэтую бляху. I need to find a place to rest. Як яго? Та забыўся ў пустэлю гэтую. Во. Ось, карацей туды. Так, гэта скінуць трэба. А, слухайце, а гэта металабрух-то са мною. Металабрух-то са мною. А што я там скінуў? Дровы скінуў, там вугалю шмат скінуў. Вось, за вугалем трэба ісці па-любому. Вугаль нам патрэбны. Як паветра, бо там ёсць дзе збіраць, наколькі я памятаю. Але ўсё роўна... Так, дарэчы, вось гэта можна скінуць тут. Гарбата ёсць, ежа ёсць, трэба прыгатаваць яшчэ толькі будзе пры магчымасці. Так, распалка не трэба, ці трэба? Чакай, дзе? 5 ёсць, рагозу няма, ну але 5 ёсць, гэтага павінна хапіць. Так, давай з'емо, што мы з'емо тут? Гэта не. Давай гэта з'емо. Пап'ем крыху. Літр вады застаўся толькі, твою мать. Нешта дрэнна працуе Twitch сёння, чаму цікава? Там маеш на ўвазе, што з трансляцыяй кепская якасць? Так, гэта мы зараз з'емо, зноўку пап'ем. 0,76. Бля, кепска. Трэба было распаліць. Я ёлоб дурны, вось што я. Трэба было распаліць вогнішча. Ды напарыць сабе хаця б 2 літра вады тут. Хацелку паставіць. Усё, мы выспаліся, правда? Выспаліся. Давай, будзем чакаць. Раніца. Так, хадзі сюды. Фух. Шкада, халадно і туман.
Сонца нема, значыцца вогнішча не распаліш. А вогнішча мне патрэбна. Пойдзем, дарэчы, сходзім вось сюды ў хату гэта. Вугаль, што мне патрэбна для горна? Чаму варта вяртацца туды, у гэты? Тую локацію. Ну, маецца ў той вагончык. Так. Давай сюды. Так. Це ти де зараз? Не разумею. О, запалки. Шикоўна. Не зусім зразумеў пытанне. Філ, калі можаш патлумачыць, што ты маеш на ўвазе, можа, дзе зараз той хлопча, у яго ўсё добра. Ён таксама, як і той чэлік, які займаўся машынамі, ён не надта любіў вучыцца. Мы з ім, па сутнасці, вельмі сцісла працавалі, сябравалі з-за таго, што я яго вучыў хімію. У яго кепска было з хіміяй, ён браў мяне гэтыя урокі. На пачатку нічога не плаціў, але потым я памятаю, што ён год сабе закрыў ці то на тройку, ці то на чацвёрку, уже не памятаю дакладна. І ён проста такі кажа: давай табе заплачу за тое, што ўвесь год са мной займаўся. Я троху ачмурэў, адмовіўся, але потым падумаў, што ў мяне акурат такі... Я быў бедны, калі што. Вось, то я ў яго папрасіў 10 даляраў на красоўкі. Потым. Вось такая была справа. Не, то я так заслухаўся, що перастаў дивитися на екрані, не пам'ятаю сходу на які-то локації. Де я був у сенсі того у локації. Так, полиция пустые. Пустые, усё пустое. Хотя б хоць бы шапка была, ось гэтая канатка. Тоже нічого, ось пам'ятаєте у минулый раз, аж на 3 шапки знайшли. Пакуль гулялі. 3. Тут ні одної. Ні водной. Хай будзе. Пакуль кішэню не адцягвае. Пусто. Well, this stuff will come in handy. Ай, джинсы не. Джинсы, мне падаецца, мне маюцца. Але тут, напэўна, няма зімовых штаноў, правда? Нагавіцы гэтыя, якія цёплыя. Вода ёсць. Ой, выдатна. Усё, ужо лепей стала. Ужо можна не хвалявацца, ужо можна ісці спакойна сабе на іншую лакацыю. Всё, ходзім. Под ложкам нічога? Нічога. Гэта я на адном з выжывачоў не змог знайсці нават самую кепскую шапку. Чакай. Зараз дачытаю, штосьці там ляжала. О, рыбалоў, гэта добра. Будзе што пачытаць, калі давядзецца. Так, на таямнічым возеры. Ну так, бачыш, у мяне тое самае. Ні на таямнічым, ні на ўцешнай даліне нічога не было. Праляцелі гэтыя лакацыі, я ўжо і забыўся, што пачыналі на ўцешнай даліне нават. А куды я іду? Ну, ноч прайшла. Ноч-то прайшла, то і мядзведзь, напэўна, і з леса адтуль, правда? Ён жа павінен быў сысці. Адчуванне такое ёсць.
Зараз уходзім, а ён... Просто ў твар. Ось тут хадзіў медведь. Разумееце? Як пашанцавала, калі мы вярталіся. У двух косці, вядома, пашанцавала. Гэта не тое, што я маю на ўвазе, сапраўды. Так, холодно, холодно. Не распаліцца. Не распаліцца. А паходнік нам патрэбны, бо на той мапе там таксама будзе. Ось так, збіраем усё. Гэта мы пацягнем зараз сабе ўніз. Вось гэтыя таксама фальшфейры. Усё забіраем. Забіраем з сабой. Хадзім. Ну і вядома, зараз мы драўніну пакінем на паліўнай станцыі, а з вугалем мы пойдзем назад. Ну, маецца на ўвазе па дарозе туды. Няблага было б мець усё ж такі паходнік у руках, бо там, памятаеце, 3 ваўкі было. Хаця яны, напэўна, таксама ўжо сышлі куды-небудзь. Спачуваю, холодно. Шапки нема. Румуны бегаюць туды-сюды, ўсё такое. Так, каля спаленай хаты не будзе тут вугалю ніяка. Ты разумееш, якая паскуда? І ж не адбіцца ад яго. Будзе зараз за мною сачыць. Did I say I hate being cold? Because I really do. Так, што у нас па вазе? Хадзі сюды. Ух, галінак на 7 кілаграмаў сабе набралі. О, ведаеце што? Па-перша, вось гэта скідаем, нахер не трэба. Джинсы, чакай, што ў мяне за джинсы? Прыстойныя джинсы і новыя джинсы. Так што гэтыя джинсы скідаем, нахер. Нема чаго з сабой таскаць іх. Так, трохі ежы ёсць. Усё, так. Гэта ёсць. Гэта мы ўсё з сабой збіраем. Гэта мы ўсё з сабою цягнем. Вось што мы зараз зробім. А яна чытаць не будзе, бо хоча есці. Зараз вырашым гэтае пытанне. Вось такім чынам. Кніжка. І пачытаем гадзінку. Павінен гэтая паскуда блахаста знікнуць адсюль. wonder if I can drop any of this gear. Глядзі. Ляціць наўпрост да мяне. Скаціна. І надвор'е не дазваляе нам нічога, разумееце? Каб распаліць паходніка і адпужаць яго, то было б лягчэй. Ой. Сюды хадзі. Собака сутулая, ну, не кажи. А яшчэ так далёка чуе. Ось я штось не разумею. Я памятаю, неяк мне казалі пра механіку гэтай гульні, што калі ты ідзеш з падветранага боку,
то ты ў бяспецы. Калі ты ідзеш з наветранага боку, ну то рыхтуй сваю дупу. І тут ён мяне заўважыў, халера, адкуль? Вось там было ажно. I'll die if I don't get some food soon. Всё, дзякуй Богу. О, вітанушкі, Лепус, вітанушкі, выбачайся, не адразу заўважыў. Спадзяюся, от цябе ўсё добра. Так, давайте вось гэтыя... Не, вось так, а вось так паставім іх. Каб было бачна, бо мы гэтым таксама будзем займацца. Калі хто не ведае, ёсць... Чакай. Ёсць жа ж задачка на тое, каб вось гэтыя рэчы тры з сабою возьмем. Як у нас, дарэчы, з 28. Гэты скідаем. Што яшчэ у нас ёсць непатрэбнае? Это ўсё трэба. Это ўсё трэба. Чакай. 4 кубкі ёсць, добра. Гэта мы з сабою цягнем, бо гатаваць любім. Гэта можа спатрэбіцца, слухайце, на ўсялякі выпадак лепш цену цягнуць. А можа вось так зрабіць, каб не надта цяжка было. Гэта нам трэба, бо у нас наперадзе коўка. І ўсё. Так. Ну што? Як то кажуць, трэба малітву нейкую прачытаць. Мядзведзь быў, мы яго абхітрылі і звалілі ад яго, так. Ой. Выбачаюся, штосьці тут. Так, гэта мы потым будзем займацца па-за стрымам. Так, Лепус, што за гульня за 70 баксаў? Шчыра кажучы, не ведаю, гэта айкойл. Не распавядаў ужо. Так, все, хадзім адсюль. Як твои справы? Як твои справы, якія планы ў цябе? Што можа цікавага адбудзецца ў бліжэйшы час? Слухайце, яшчэ не дараспавёў пра гэтага сябра, які займаўся металамі, каштоўнымі. Вось. Крацей, у яго усё было добра. Апошні раз мы з ім бачыліся даволі даўно, але чалавек усю сваю сям'ю, маецца на ўвазе, і брата старэйшага, і маці, ён адправіў у Гішпанію. Яны там жывуць зараз. І наколькі я ведаю, ён сам перабраўся да іх праз некаторы час. Вось, так што, дарэчы, надвор'е-то якое, бацюшна. Чакай, трэба знайсці, як нам паходнік запаліць. Бо халадно. Так, хаця зараз усё будзе даражэй за 70, а ў цябе ўсё як звычайна, па справах. Гэта добра. Так, ось тым часам, бачце, у нас зусім крыху у нас застаецца тэмпературы. Нам трэба ўсё ж такі паходнік у руцэ трымаць, каб прайсці спакойна сабе і цёпла. Файна, грошавы шмат усю сям'ю адправіць у Гішпанію. Ну, зарабіў. У яго, дарэчы, брат, вось старэйшы, пра якога распавядаў, так, ускосна. Ён таксама, гэта ён быў асноўным ініцыятарам, бо ён пра гэта даведаўся зашмат раней за майго сябра. Вось. І па сутнасці проста малодшы брат. Ён потым пераняў гэты бізнес у яго, у старэйшага. Вось. А так яны разам даволі няблага зараблялі. Памятаю, што калісьці нават яны трымалі нейкую сетку нават у горадні, калі гэта ўжо было мейнстрымам, каб рэгістраваць людзей на візу, на Шенген. І гэтыя былі вагончыкі, ці як іх там называюць, кіёскі, дзе сядзелі дзеўчыны і куды людзі неслі свае грошы, каб зарэгістравацца. Вось. Так што, калі круціся, выкруціся. Вось так гэта. Вроде як так мае быць, як у сімулятарах палявання. Так,
так. Вось мне распавядалі, што гэта тут так працуе, але я заўважаю, што хутчэй за ўсё не, бо выглядае так, нібы дзе яны равуць. А давай паглядзім, што там у нас. Выглядае нібы так, што тут хутчэй за ўсё проста вакол цябе ёсць зона, у якой рэагуюць яны, вось і ўсё. Не, ты мне паходнік, не гасі. Так, ветер падняўся, адразу малая стала мерзнуць. Так, ведна аднаго мільянера біткоінавага, якога апанавала шаль з кучы грошай. Ага. Правда, шчасця не прынесла. Зараз 2 таза сцёгавыя суставы пастаўлена, а яму яшчэ 40 няма. Ого. Гэты крацечы чалік проста пайшоў па экстрэму, я так разумею, так? Грошы ёсць і жыццё берашчы перастаў. Вось, як толькі вецер сціхае, бачыце, адразу тэмпературка пайшла ў плюс. Паходнічак, все паходнічак. У хацінку трэба зазірнуць. Так, падалося, што там медведь ходзіць. Можа, нейкі вугаль будзе, можа, штосьці яшчэ знойдзем. Трусы, прэч адсюль. Вы мне зараз не патрэбны. О, ідзе пухнаты, бачыце, яшчэ адзін. Так, нема. Пусто, ходім сюди. Пажарышча. Яким чином тут усё згарэло ушчэнт? Халера його ведае. Ну то й добра. Нема нічого. Та й усё. Я пакрыўдуся, гульня, ты мяне не любіш. У мінулай гульні, бляха, яна не давала ножовку, мне нічога не давала, а потым як дала, то пізды дагрузіла яшчэ у выглядзе 2 ваўкоў. І надвор'е кепскага, дарэчы, на вельмі добрай мапе, што вельмі мяне здзіўляла. На таямнічым возеры некалькі дзён запар, 3 дні, наколькі я памятаю. З хаты нельга было выйсці. Натуральная халера. І тут таксама я без шапкі, без ножоўкі. Нічога ў гэтым жыцці лёгка не даецца, і ў рукі не ідзе само. Так, ага, 2 жонкі дзеля грошай, коцікі, антыдэпрэсанты, алкаголь. Ну і з усімі сябрамі разасраўся, але мне ён так праз некалькі рук знаёмы. Ну, што зробіш? З часам, разумееш, адсутнасць, я звычайна ў такіх выпадках як думаю, што адсутнасць мазгоў кампенсуецца наяўнасцю шанцавання, такога добрага лёсу. Але гэтыя людзі не асэнсоўваюць сваё шчасце і лічаць, што... Ну, так, ладно, возьму з сабою. Трэба пагрэцца. Што я вам скажу? Трэба пагрэцца, тут пасядзець. Так. Добра было б, дарэчы, ўсё ж такі выйсці і запарыць сабе гарбату. Ветер злева, правда? Так. Ёсць такое адчуванне, што ветер злева. Запарыў зараз сабе гарбаты, каб было цёпла. ВРВ, вітаначкі, зноўку табе, павярнуўся. Так... Нешта мне здаецца, што хутка the end. Ну,
Ну, тут таксама ўсё можа быць Perfect. па-іншаму. Я б увогуле на гэтым не пераймаўся зусім. Так, размясціць. А, у мяне таматны суп быў. Вось што мы з'яму. Так, а дзе твой анемометр? Анемометр, ты маеш што на ўвазе? Анемометр. Блядь, я уже не памятаю, што гэта. Пі. Анемометр, гэта ж ціск, мне падаецца, не? Анемометр, ён ціск вымірае. Мераць анімэ? Все зразумела. Жарташкі ваши гэтыя стрымерскія. Моцны напрамак ветру. Тут жа ж няма гэтага. Адзінае, што можна гэта па траве, вось тут трава гэта. А, дрэвы, вядома, яшчэ паказваюць табе сілу і накірунак ветру. Так, пераходная лакацыя, але тут будзе воўк, наколькі я памятаю. Таму можа быць складана. Так, бо набыў ютубе прэміум, бо Spotify неяк перастаў задавальняць. Віншую, я таксама з YouTube прэміум жыву. Так, там не варта ісці, наколькі я памятаю, тут зрэдку бывае штосьці карыснае на вадзе, але безумоўна бывае. Але нам лепш прайсці. Так. Дзе воўк? Дайце узгадаю, дзе воўк. Мне падаецца, там недзе каля шчыліны. Ну, маецца на ўвазе, там праваленая дарога, кавалак ёсць. Вось, каля яе. Ён заўсёды адчуваецца. Акумулятор. Ось сюды будзем ведаць. Будзем ведаць, дзе можна будзе знайсці пакінута запіска, невядома, пак не хачу чытаць доўга надта. Усё, так. Што ззаду? Барометр ціск, о, дзякую. Халера, бляха, люблю разумных людзей, якія памятаюць шмат. Я не ведаю чаму, слухайце, але мне ніколі не было праблемы запомніць штосьці. Але заўсёды праблема была ўтрымаць гэта доўгатэрмінова ў сваёй галаве. Вось такая асаблівасць. Пячора, мне падаецца, яшчэ была тут. Бо я гэты метры ўсе, я памятаваў, калі ў школе быў, і ніякіх праблем не было. Бо мы імі карысталіся, мы ж там гэтыя опыты ставілі, памятаеце? Эксперыменты. Все такое. Заплечнік, што ў ім? А ў ім паліва. Ну і ладно. Пойдем адсюль. Вось, бачыце, тут дрэвы гэтыя павалены, гэта крутое месца, дзе знаходзіцца воўк, звычайна, але не ў гэты раз, не ў гэты раз. Тут вугельчык будзе які-небудзь, можа які слабенькі. Вугельчыка не, але труп ёсць.
Сюды, сюды, сюды. Вось тут пераход праз шахту. Праз шахту, правильно памятаю? Гэта не патрэбна, гэта сюды. Так. Все, заграванне скончылася. Вось тут часам лут з'яўляецца, але і мядзведь, наколькі я памятаю. І ж памятаю, я тут паляваў на мядзведзя, вось тут. О, там скала гэта навісае, у яго там пячора. Мабыць, з таго боку ці з гэтага боку, крацей. Крацей у яго пячора з відам на гэтае, на мора. Так. Чакай, лепус. Я пра аніме жартануў, ведома. Так, на страмах. Стоп. Куда мы идем? Сюда идем, все верно. Вы закопывали карбид у бруд и потом подпаливали? Не, мы робили из бутылек. Мы брали бутылку некую, пластиковую. Туды карбид и подпаливали. Ці не подпаливали, ці просто воды доливали, вот так, частей за все. А бутылька пластиковая наш там трымае, наколькі я памятаю. Много, шмат атмасфераў. І калі яна пэмкне, то яна так добра пэмкнала. Мы гэтым не займаліся ў дзяцінстве шмат, бо ў нас будаўніцтва не было. Я калі што ў горадзе ў дзяцінстве жыў на Фолюша. Гэта дзеля ваенных пабудаваны такі не квартал, а нават мікрараён. Вось. У нас там былі забавы, як я ўжо распавядаў, мы свінец плавілі там. Мы хадзілі на полігон, збіралі порах. Так, порах. Бо там полігон був танкавы, калі што. І там шмат пораху было. Салдаты нас ганялі, я памятаю. Цікава было. Штосьці ў мяне паходнікі хутка канчаюцца. Там ужо засталося 4 ці колькі? Ух. Колькасць, бляха. Просто баваўняная шапка. Нарэшце хоць штосьці замест кепкі. А то як дурень у такое надвор'е у кепцы хожу, ну вы разумееце? Бабулі на мяне нема ніякай. А мне голову на место поставила. Так, а ці добра я памятаю, што гэтая пячора яна прамая. Ой, халера, пляха, мне падаецца, у дзяўчыны ўжо хутка там ногі паламаюцца ад такого цяжару вугаля. Гэта ўсё мне трэба занесці ажно ў карабель, які ляжыць у бухце. Да горну. Так, там рашотка, але, падаецца, там жа ж яшчэ заплечнік быў. І на гэтай складанасці, зразумела. Так, перад выйсцем трэба будзе распаліць вогнішчы і паходнікаў нарабіць сабе. Так же ж. Не. Так, малая, там у тебе як? О! Гэта бачылі? Скурэныя пальчаткі. А, гэта не абы што. Так, выходзім. Дазволіць надвор'е распаліць. Я спадзяюся, што так.
Ой, там кедравую драўніну я гэтую выкарыстоўваю. Ну, няхай, бо мне паходнікі патрэбныя. Галоўнае толькі, каб яна паспела запаліць. Come on, little fire. Малю, запаліся, бо там паходнік ніякі быў. That didn't work. Все, так. О, трэба будзе спаліць кніжку, дарэчы. У мой час пластикавая бутэлька была дэфіцытам. А можна бессаромнае пытанне, вядома, нават не пытайся. Come on, little fire. Come on. Так, давай, закидывай. Ой, 36, слухайте. Палка. Давай кедровую эту драўніну мы закинем. Все, так. Мы себе тут поставим... Так, поесці штосьці, не? Попіць трэба нам штосьці. Во. Гэта. Так, рулю ад СВТ у дзяцінстве. Чакай, каску савецкую СШ-36. Пробітую нямецкую цэлую каску без мацавання. Нямецкі кораб для процігазу. Нішто сабе ты дзесьці лазіў? Не, мы у военной частцы мы знаходзілі толькі прыхаваныя набоі. Ну, то бок салдаты, калі што, кралі, і там розныя гэтыя шчыліны мы знайшлі, дарэчы, на, якія называюцца, паласа гэтых, трэнавальная паласа, дзе яны трэнуюцца, там былі такія курва, дзе салдаты стаяць падчас баявых дзеянняў. Траншея. Так. Не. Ебать. Где эта голова, слухайте. Карацей, там была шчыліна. Там была шчыліна, у якой мы знайшлі два набоі. Великага калібру. Ад кулямёта, які становіцца на БМП. Не слабо, не слабо. Избираем 20%. Не слабо в этом гуляли. Так. Ось, нават, ось так. Так. Пытанне, якое ты задаў, я так мяркую, гэта якога года выпуску, то бок, калі я скончыў школу, ты маеш на увазе? Ці тебе... ну, універсітэт наўрад ці, таму што у мяне ж іх было два. Калі цябе бацькі нарадзілі... выпусцілі ў свет. У сярэдзіне... Давай так, на пачатку 80-х, а не ў сярэдзіне. Бліжэй да пачатку ўсё ж такі. Добры паходнік. Ну вось так, хадзем. Там была лайновая пара, але... Все, давай, ледь рушим, бляха, 36. 36 гэтых вугалю цягнем з сабою, га? Скрудж Макдак нейкі. I've never been so hungry in my life. Ты старейшы, а Паўлік як заўсёды. Чуў, Паўлік? Прыбяры малако з вуснаў.
Таму і бутэлькі былі ў 90-е дэфіцытам і яшчэ ў вёсцы, ну так, памятаю, што на вёсцы, мы не куплялі нават, слухай, мне трэба было ў масты ездзіць. Вось, з мастоў прывозілі, калі што газіроўку ў той час, ну. І Дзега 2332, вітанашкі табе, вітанашкі, шановны. Так, сюды. Так, цікава. Ведаеце, што яшчэ цікава? Я не паглядзеў, дзе тут у гэтай лакацыі можа быць молат. Бо ў кішэнях у мяне яго няма. Зараз мы будзем ісці, і мне падаецца, на дворе нам не дазволяць далёка пайсці. Бо наперадзе у нас там шмат перашкодаў. Там мядзведь можа быць. Маньяк, хацеў сказаць. Не ў гэтай гульні. Так, вось тут у нас шахта. Шахту я памятаю. До рэчы, неблагая. Мне падаецца, там нават карацей шлях, калі праз яе ісці. Але мне падаецца, лепш зараз ісці не ў шахту, бо нам вугаль не патрэбны, а праз цэркву. Бо нам патрэбны лут. Лут нам больш патрэбны, так? І кітабойнае судна трэба зараз будзе дайсці, галоўнае, залутаць, а потым з кітабойнага судна ўжо... Ой, судна, выбачаюся, базы. Ну так, там судна ж ляжыць, я щось там. Я ў галаве адной трымаю, кажу трэцяе. Там сапраўды ёсць кітабойныя судны. Ну давай. Нарэшце ты мяне сустрэў з паходнікам, давай. Гау. Дзе адсюль? Гаўняшка. Так, ну колькі я памятаю. Ну чаму ён туды пабег? Ну там цэрква. Што, кагосьці сустрэў там, рыкае на яго. Алень збег. Бачылі гэта? Хітры алень які. Слухайце, а я б тут нармалёва так прасраўся, калі б не паходнік. Я за ім усё ганяецца. Чакай, дзе цэрква? Усё, дагнаў. Ужо чуваць было, што дагнаў. Тут ще один. Як тут спуститься, а? I think my stomach is eating itself. Я чуть не усраўся. Я амаль абасраў сабе парткі. Зараз вы нават не уяўляеце, калі я заўважыў, колькі паходнікаў у мяне засталося. Твою мать, просто. Каб тебе трасца. Так, ну будем ведаць, каб адсюль сысці без паходнікаў ніяк. Бо два ваўкі... Толькі па вадзе, дарэчы, па вадзе можна будзе іх... Ага, а другога як прайсці, то з вады акурат такі прыйшоў да мяне. Трэба будзе глядзець.
Шахта. Вось адказ праз шахту. Будзем сыходзіць з лакацыі, трэба будзе ў шахту. Яна ідзе акурат такі скрозь гэту гару. Вось, дарэчы, карабель, які нас цікавіць, куди нам трэба занесці. Куди нам трэба занесці вугаль 36 кавалкаў, а не цягаць з сабою, як придурку. Так, одного бачу, другого бачу. Ну давай уже, давай. Как ты меня тут... Иди. И это. Гау. Что у нас? Добре. Можна було ближче до їх подійти, до речі, спожати. Так, медведя нема, але медведь там, хутчэй за ўсё можа быць. Сюды ён, звычайна, не даходзіць. Калі ён і з'яўляецца, то з'яўляецца вось недзе паміж скаламі. Я не ўпэўнены, што вось туды можна паміж скаламі дайсці, але такое адчуванне ёсць. Дзеўчыне халадно. Вось там медведь. Яшчэ можа з'явіцца другім. Так, тут шмат драпежнікаў. Два мядзведзі, шмат ваўкоў, вельмі. Так, выбачаюся, мы шкляныя збіралі. Шкляныя? Мы не рабілі такое, небяспечна было, слухай, мы баяліся шкляныя. Так, шалік ёсць. Ведаеш, што... Вось, мы са шклянымі гуляліся толькі петарда туды. Савалі і ўсё. Такое было, але гэта ўжо пазней значна. Ну, таму што калі з'явіліся петарды, то на якой халеры табе патрэбныя гэтыя карбіт. Давай так. Кідаем усё, возьмем сабе 3 штукі, больш не трэба. Ну, няхай тут і ляжыць гэта. Паліцы ёсць. Што піліць ёсць. Бачыце, тут палічка, там палічка. Шафа ляжыць металічная, дзверы ад шафы тое самае. А ножоўкі нема. Вось гэта срань. Ножоўкі нема. Металлобрухт таксама ёсць. Цікава, ці металлобрухту ў мяне хопіць ужо. Колькі яго? 5. Гэтага хопіць, каб зрабіць нож. То бок, адзінае, што яшчэ тут можна зрабіць, гэта знайсці молат, калі ён тут ёсць на гэтай лакацыі. Тэрмас, добра, але... Як бачыце, гарбата у нас не так уже шмат. Не забыцца, усё, трэба ісці вонкі. Што тут на носе у нас адбываецца? Нічога.
Ідемо у капітанську рубку. Так, пусто. Все пусто. Ну давай, не шапляйся ты за этой окрайчики. Ножовки нема. Молот. Что? Подалося? Не, глядите, папера лежит. А отсюль не бачно было. No ship came, no use, I leave to you. Китобойная станция. О, все. Чудово. Там нейкая скрынка ёсць, але звычайна на гэтай складанасці ў такія скрынкі нічога не кладуць. Так. Чакай, дзе мы выходзілі? Вось праз гэтыя дзверы, правда? Давай сюды. Пікарды, пэўна, недзе ў 96-м. Не, троху раней у нас было. Ведаеш, мабыць, у 94-м, 5-м. Мы ще так нормальово імі карысталіся шмат. Розны, але ніколі не браў вялікіх такіх, ведаеш, чорная, там, карсары ці неяк так яны называліся. Ух, боже, спушаў. Дзякуй за рейд, вітаначкі рейдерам. Ралев, вітаначкі, дзякуй яшчэ раз. Добра пагулялі сёння? Все, пусто, ходим. Идем на китобойную станцию. Наколькі памятаю, там ложак ёсць, тому мы спокойно зможем там пераночевать. Ну и спадзяюся, ежу мы знойдем, бо ежи у нас мало. Боже, я подпрыгнул аж. Я так само, давно ніхто не рейдзіў. І адразу працягваць пабег. Добре, давай. Вітаначкі, дзякуй за рейд яшчэ раз. Усім рейдерам вітанкі шчырыя. Памятаю, як я па гэтых вось скалах хаваўся ад медведя. Ну вось тут ён мяне карацей сустрэў на каля ўваходу на кітобойную станцыю. Вось, і мы ад яго тут. Просто як гэтая бляха. Як алені. Па камнях. Але я потым развярнуўся, напхаў яму ў пысу, ў сраку 5 ці 6 стрэл. Ось, і забіў. Ён там падох вось там на рагу дарогі гэтай. Так, добра, стомленасць дазваляе тут лутацца. Наколькі я памятаю, тут ніхто не жыве. Маецца на ўвазе ваўкі. Можа быць толькі там недзе ўнізе. Штосьці будзе. Так, гэта дзверы нейкія. Падалося, як скура выглядала. Як трусіная скура. Вітаначкі, Пурбай, вітаначкі, шаноўны. І што, ты мяне не прапусціш? О боже, колькі тут усяго. Маглі б спальнік пакласці, ну. Ну, калі што, будзем начаваць тут. Бо ложкаў тут хапае. Трэба павярнуцца. Так, мы ж заходзілі не ў гэты, а ў гэты. Вось тут праверыць усё. Палічка ёсць, ножовкі няма. Ой, каб вы здаровыя былі. Каб вы здаровыя былі ўсе. Вось вам маё пажаданне. Так, усё.
А не, слухайте, ваўкі былі тут. Памятаю, што былі, бо я ад іх хаваўся. Угу. Вось тут на сходах, якія справа ад мяне зараз. Добре, пойдем на станцию лутаться. Палево, антибиотики, персики, книжки почитать. Не. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. Іди сюди. Може, калісьці будемо робити собі гэте соленое мясо, то... Так, трошки ёсць ежи. А ось ножовки нема. Ни под ложком, ни на ложку, ни на столе. Может, под столью что-то есть. А, ни холеры, нема. Так, тое, што яно тут, гэта добра. Нам не прыйдзецца гэта цягнуць з мінулай лакацыі, памятаеце? Бо мы там знаходзілі. Так, металлобрухт. Металлобрухт. Так, не-не-не-не, мы по-іншаму зробім, мы вось так зробім. Сюды хадзі. Вось так. Цікава, што будзе у астатнім, у 5-м эпізодзе. А яны ж там, памятаеш, яны ж дайшлі да... Ебануцца. Мяне не засталося. У мяне не засталося гэтых 5 хвілін, бля. Гэта будзе гарэць 5 хвілін? Будзе гарэць 5 хвілін. Збірай, давай. Давай, ну, тут же ж усё суха. Павінна ж распаліцца. А да млыноў яны дашлі, памятаеш? А ведаеш як? Вось так, давай. Во. Іншая справа. Книжку. Сюда воды поставим себе. Давай воды. 1,5 не. Давай спочатку литрик, а тебе пол-литрику. О, божухна, так. Сюда ходим. Дошли до млынов. И на човні гэтым дзеўчыны прыбіла туды. Той бок яны абодва зараз павінныя быць на млынах. А там жа ж крыніца эпідэміі нейкая была. То бок яны там павінны ратаваць усіх. Ну і все такое. Давай з вугалем, што тут яшчэ рабіць, ось так. Возьмем сабе паходнік, пойдзем далей глядзець, няхай вада стаіць. Так, у гэтым сейфе я не ўпэўнена, што ёсць штосьці карыснае. Так, тут таксама няма чагосьці, няма нічога.
Тут у нас что? Так, сюды, цепы, гэтыя ланцугі. То есть пілаваць, не перепілаваць усё, разумееце? І гэта яшчэ ёсць, боже ж мой. Яшчэ адзін акумулятор. Але няма чым пілаваць, сабакі. Дайте ножовку. Уже столькі гадоў чакання, ну так, ёсць такое. Шмат хто стаміўся, я ведаю. Шмат хто стаміўся. This pack is getting too heavy to carry. Капца. Да, цвікадзёр ёсць, больш нічога няма. Так, да закіпання 20 хвілінаў, на 2 гадзінкі ёсць. Ставім ваду. Вось гэта бляха складанка, а? Вось гэта бляха загадка. До речі, її треба було підняти вверх. Нема чого стоять тут. Так. 17:26. Середину треба йти спать, кластися. Що я кажу? До чого? Що за складанка? Это тое, як выживать тут. Як выживать тут? Будем... вода... 1:41, штось я тупанул. Так, давай. Води ми зараз собі напаримо. 43, 1:23. Давай сюди, поп'ємо. Пойдем лягать спать. (24, година 5). Так, і тут, як тільки підберемо гэта, дык адразу, так, 46, 27. Додаем паліва. Ось так, павінна хапіць. 27. Все, походника у меня нема, правда? Нема ніводнага. Значит, ведаеце, трэба дадаваць вось гэта. Так. І гэта. Можа быть. Так, палки покидаем. Кедровые дрова мы додамо. І оно нам не так потрібно, так? 18. Это 11. Все. Достаем походники. Кончил нейкі, так? Так, ведаеце што? Мы пойдзем лягаць спаць, і на гэтым на сёння ўсё. Я прааналізую яшчэ мапу, каб знайсці
Дзе ж тут можна ножовку знайсці, калі не тут, не на кітабойным. Блять. Калі не на кітабойным гэтым вось на станцыі, дзе яна яшчэ тут можа быць, то у меня есть адчуванне, што нідзе. Так, для расплаўлення 1 хвілін, закіпання 8. Так, бяром I wonder if I can drop any of this gear. 11. На наступным ужо тыдні ці можа ў пятніцу глядзім. Я, мабыць, на наступны тыдзень усё ж такі схіляюся. Потым, калі што, павернемся вось за гэта вось. Пайшлі. Калі разым занясем. Вось. Я маю на увазе у Лонгдар пагуляць уже на наступным тыдні. Так, трэба сыходзіць. Магчыма, трэба будзе адпачыць наўпрост. Ложак ёсць. Ложак ёсць. Так, я забыўся зусім. Нам не трэба туды ісці. Каб знайсці гэты бляха чортаву ножовку. Можа, недзе тут і прапусціў. Трэба будзе падумаць, але гэта зрабіць лепш на цвярозу галаву. О, за 5 гадзінаў... Так, ужо 5 гадзін стрымлю. Уже трохі стаміўся за сёння. Але я расчараваны, што вось так вось усё складана. Каб яе ліха. Гэта мы пакінем у сабе. Соль і ўсё такое. Вось неяк так. Тут же ж яшчэ, падаецца, можна было, ага. Куды гэта яна мяне вядзе? Гэта проста долу спуск. А тут... Just need to close my eyes. Малая ўжо стомлена, як мае быць. Тут труп ляжыць. Ну, хаця б бляшанка ёсць ежа. На жаль, ніякай ножоўкі няма. Нават не ўзгадваецца. Ось і... Все, ходім. Ужо і стаміліся, і есці хоча. Трэба лягаць спаць. Усё. Так, мы на месцы. Схавалі. Зрабілі дробязныя рэчы. Капец, усю паўначы тут сядзелі, бляха, ваду сабе. Парылі ў надзеі на тое, што знойдзем ножоўку з паходнікам. Так, 25 таксама збяром. Вось такія справы. Вось такія справы. Гэта пакінем тут. Троху пап'ем. Штосьці з'ядзім, правда? Давай, чыпсы. І дап'ем. І на сёння ўсё. Так, са стрымамі дакладна папрацаваць яшчэ трэба. За 8 гадзін павінны адпачыць, правда, давай за 7. Будзе раніца ў нас. Ну вось, так, ранак.
ранак, выдатны, нават супер ранак. Вось такія справы. Так што дзякую усім велічэзны за прагляд, за падабайчкі, падпісачкі, ўсё такое. Зараз мы пойдзем на твічы кагосьці зарэдзім. Хто жывы ёсць? Андрусь ёсць. Так? Андрусь, ён стрыміць ці не? Ён там трындзіць там 6. Таму на твічы рэйдзім Андруся. Не гуляецца, затое трындзіць. Вось. Дзякую усім вам, дзякую табе, Філ, таксама. Вось, добрага дня, быў рад цябе таксама і бачыць, і чуць, дзякуй, што ачыняў. Гэта вельмі добра. Вось, усім астатнім зычу добрага дня, добрага настрою. Пабачымся хутчэй за ўсё заўтра, запусцімся, вось, а там будзем бачыць. Карацей, кожны дзень будзе апдейт. Усё, усім пакуль, і да пабачэння. Не забывайцеся, выбачаюся, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Усё, зараз ужо ўсё. Усім пакуль.